Добрый дзень, шановные гледачы. Вы глядите живую трансляцию телеканалу Белсат. И мы находимся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе о 14 гадзіне мусіць распачацца запланаваная абвешчаная беларускай апазіцыяй акцыя супраць інтэграцыі з Расіяй. Я распавяду, пакуль удзельнікі збіраюцца, я распавяду трошкі, што адбывалася тут учора. Учора людзі сабраліся вось на гэтым месцы о 6 гадзіне вечара, прайшліся 6 по праспекце Незалежнасці, зладзілі мітынг, дзе прамаўлялі палітыкі, актывісты на плошчы Незалежнасці, а пасля па вуліцы Зыбіцкай яны дайшлі зноў сюды, на Кастрычніцкую плошчу, дзе ўсталі ў жывы ланцуг. Гэты жывы ланцуг расцягнуўся да плошчы Якуба Коласа, і частка пратэстоўцаў заставалася пэўны час там. Гэтая акцыя праходзіць у чацвёрты раз. Папярэднія акцыі адбываліся 7 і 8 снежня. Таксама вось акцыя учорашняя стала пакуль што самай шматлюднай. Яна сабрала больш за 1500 удзельнікаў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» падаваў лічбу ў 1600 чалавек. І палітыкі заклікалі сабрацца сёння зноў. Як мы бачым, пакуль што літаральна некалькі чалавек тут. Гэта хлопцы з бел-чырвона-белымі сцягамі. Бел-чырвона-белыя сцягі сапраўды на гэтых мітынгах гэта такая адметная рэч, адметная выява, вельмі шмат сімволікі людзі з сабой прыносяць. Ну і учора было вельмі шмат моладзі, таксама з якой мы гутарылі. Я спадзяюся, што і сёння мы вам пастараемся паказаць цікавых удзельнікаў акцыі, пагаварыць з самымі цікавымі людзьмі, якія будуць браць удзел у гэтых акцыях. Чаму ж прысвечаная акцыя інтэграцыі з Расіяй? Дакладней, пратэст супраць гэтай інтэграцыі. Увесь снежань размовы пра інтэграцыю не сціхалі, і вось учора сустракаліся Лукашенка і Пуцін, і яны не падпісалі праграму, інтэграцыйную праграму, і неўзабаве чакаюцца наступныя сустрэчы. Ну а мы тым часам бачым, што палітык Павел Севярынец, старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі, ўжо з'явіўся на плошчы, і мы з ім зараз паспрабуем пагаварыць. Добрый дзень, спадар Павел. Распавядзіце, калі ласка, які план на сёння ў пратэстоўцаў і трошкі вось пра сцэнар сённяшняй акцыі. Ну, насамрэч, гэтую акцыю анансавалі дэпутаты Незалежнасці. Мы падтрымліваем, дапамагаем, таму тут я сёння з гукам, з гукавай апаратурай, з некалькімі просьбамі да тых, хто збярэцца. Это будуць просьбы пра мазгавы штурм і новыя формы пратэсту. Але асноўную частку сённяшняга мерапрыемства будуць весці дэпутаты Незалежнасці. Я спадзяюся, што яны на свабодзе. Гэта і дэпутат Сергей Антончык, гэта і Левон Баршчэўскі, гэта і Алесь Чахольскі, партыя Зінона Пазняка. Менавіта яны звярнуліся з такім заклікам. Таму мы хутчэй падтрымліваем. Я думаю, што мы параемся з імі, як толькі яны з'явяцца. Мы гатовыя да любых сцэнараў. Ну, бачым, што тут зноў жа елка, зноў жа гулянне арганізаванае. Паглядзім, магчыма, гэта будзе мітынг, магчыма, нейкая іншая форма. У любым разе ясна, што мірная і у стылі таго, што было. Павел, як вы ацэньваеце учорашнюю акцыю? Учорашняя акцыя прайшла добра. Яна была больш шматлюднай і такой настраёвай. Натхненне для людзей. В прынцыпе, даволі кампактна ўсё прайшло. Былі арганізацыйныя накладкі, яны звязаныя з тым, што трох арганізатараў асноўных з апаратурай проста арыштавалі, і мы фактычна былі як без рук учора, але удалося выцягнуць. Сёння будзе нешта іншае, маю на ўвазе мегафоны для так было чутно іншым. Адна калонка ў нас прынамсі ёсць. Просто вельмі хутка это ўсё рабіць складана. Адна калонка ў нас ёсць. Я спадзяюся, што будзе і ў кансерватыўнай хрысціянскай партыі апаратура. У іх яна мацней. Калі яны рызыкнуць і ў іх будзе, тады будзе ўсё чуваць лепш. Ну і можа самае галоўнае пытанне, як наконт пагрозы незалежнасці краіны пасля ўчорашніх перамоў Лукашэнкі і Пуціна, што-небудзь змянілася? Калі праўда тое, што кажуць пра 28 дарожных картаў, гэта вельмі кепска. Это означае, што дастаткова падпісаць і гэтыя 28. Пасля ўбраць Лукашэнку, Масква можа рабіць такія рэчы, і ўсё. Краіна будзе паўночна-заходнім краем. То есть я думаю, што Лукашенко канкрэтна ў пастцы. Канкрэтна ў пастцы. І это вельмі кепска. Это вельмі кепска. Таму я думаю, што і пра новыя формы пратэсту, і пра тое, што пратэсты могуць прыпасці на святочны час, трэба разумець беларусам гэта, трэба рыхтавацца да гэтага.
як гукаў. Што да фармату трошкі, вось вы казалі, што трэба шукаць нейкія новыя фарматы, і ці вось вулічныя пратэсты, вулічныя акцыі, гэта пакуль што адзіны фармат, які вы разглядаеце, альбо ёсць яшчэ нешта запланаванае ў межах кампаніі, якую вы абвесцілі? Пакуль што вулічныя пратэсты – это адзіны эфектыўны спосаб. На астатнія ні ўлада, ні свет не зважае. На вулічныя пратэсты зважае. Гаворка ідзе пра тое, каб разнастаіць гэтыя пратэсты, каб яны значна больш былі яскравымі. Учора ў нас было шэраг праблемаў. Былі людзі, спевакі падрыхтаваныя, якія маглі выйсці, але пасля кампаніі запалохвання яны не змаглі выйсці падтрымаць. Давялося ахрыплым арганізатарам спяваць нацыянальныя гімны. Это пайшло не вельмі, нават з улікам раздадзеных аркушоў і тэкстаў. Шэраг праблемаў пры пабудове ланцугу, то есть тут в рэальнасці не хапае каманды адданых ахвярных людзей, все на высілках некалькіх чалавек, і ў выніку затрыманняў альбо пераследу гэтых людзей акцыя падвісае. Таму мы будзем прасіць людзей народнай творчасці, мы будзем прасіць людзей перформансаў, мы будзем прасіць у людзей інфармацыйных нагодаў для таго, каб гэтая тэма заставалася нумар адзін. Дзякуй вялікі. Павел Севярынец, старшыня БХД, патлумачыў нам, якім чынам збіраецца далей арганізоўваць пратэсты супраць інтэграцыі з Расіяй, што яшчэ, акрамя вулічных акцый, ён збіраецца прапанаваць людзям і чакае таксама на прапановы ад іх. Тым часам тут збіраюцца некалькі, сабраліся ўжо некалькі чалавек, некалькі удзельнікаў менавіта. Ёсць звычайна і журналісты, ёсць і супрацоўнікі міліцыі ў цывільным. Што да кампаніі запалохвання, пра якую казаў Павел Севярынец, сапраўды выйшаў шэраг сюжэтаў на БТ, якія папярэджвалі грамадзян пра тое, што нібыта небяспечна было браць удзел ва ўчорашняй акцыі, аднак ніякіх інцыдэнтаў не адбылося, і наколькі вось можна было назіраць, ні дзецям не перашкодзілі, якія тут вось прыйшлі на Ілінку, ні іншым мінакам не перашкодзілі удзельнікі пратэставай акцыі. Тым часам давайце пагаворым з іншымі удзельнікамі, якія таксама прыйшлі сёння сюды. Добрый дзень. Як вас завуць? Юра. Так, спадар Юрый, скажыце, калі ласка, вы з Магілёва прыехалі, так? Яшчэ учора на учорашнюю акцыю. На маршрутке приехал. Был раньше тоже сюда, 7-8 тоже приезжал. Скажыце, калі ласка, вось што прымушае вас выходзіць на плошчу? Кажуць, што не падпісаныя гэтыя інтэграцыйныя дакументы, але вось вы тут сёння. Чаму? Чему? Во-первых, солидарность с молодежью, чтобы изменить жизнь, жить как-то по-другому. Люди как-то обескровленные получились, и только хватает для переваривания пищи, а для мозга не хватает. Не то, что я там унижаю как-то свой народ. Нет, просто люди действительно в тяжелой обстановке. А што кажуць у Магілёве вашыя знаёмыя, сябры пра інтэграцыю з Расіяй і ўвогуле, якія настроі ў вашым горадзе ў звычайных людзей? Какие настрои? Все хотели быть независимыми, но каждый выбор делает сам. Как говорят, людей слушай, а свой розум имей. Я так вот решил. Но это выбор каждого. Якая вось у Магілёве галоўная праблема, чтобы вы маглі сказаць, што людзі з'язджаюць хіба ў Расію, вельмі шмат людзей? Во всей республике, что люди ищут заработок, но все равно сюда приезжают, здесь тратят деньги, опять же здесь семьи, вы сами ведаете, да? Але куды больш едуць, напрыклад, на захад альбо ў Расію? Не, на захад. На захад больш. Немножко теплее. То есть даже отношение людям такое, совсем другое. Дзякуй за каментар. Вось гэты спадар прыехаў з Магілёва і распавёў нам пра настроі, якія пануюць у ягоным горадзе. Прыкладна дзясятак чалавек цяпер тут па прыкладных падліках на вока можна сказаць, што дзясятак тут дакладна ёсць. Тым часам я яшчэ нагадаю пра тых, хто быў затрыманы, і пра тых, хто атрымаў адміністратыўны арышт 15 сутак. Гэта кіраўнік Маладога фронту Дзяніс Урбанович, таксама актывісты Яўген Афнагель, Максім Вінярскі з Еўрапейскай Беларусі. Яны ўдзельнічалі
у акцыях 7-8 снежня, але паўдзельнічаць 20 не могуць, таму што знаходзяцца ў ізалятары на Крэсціна за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Выклікалі на прафілактычныя гутаркі і размовы людзей, якія удзельнічалі ў акцыях, таксама дасылалі пратаколы, то бок нельга сказаць, што цалкам улады паставіліся да гэтых акцый лагодна. Адзінае, што не было ніякага такога сілавога ўздзеяння на пратэстоўцаў, не было разгону гэтай акцыі нейкім чынам. Давайте пагаворым з людзьмі. Пакуль чакаюць пачатку мітынгу, чакаецца, што Павел Свярынец абвесціць дакладны сцэнар сённяшняй акцыі, а пакуль мы можам пагаварыць са спадарыняй. Добрый дзень. Добрый день, Як да вас можна звяртацца? Людмила. Спадарыня Людміла, скажыце, калі ласка, што напісана на вашым плакаце? Распавядзіце нам. незалежнасць. Пакажыце гледачам. Учора вы бачылі гэта? Скажыце, калі ласка, вы хіба памятаеце тыя часы, калі Беларусь здабыла незалежнасць, 91 год? Можаце трошкі распавесці пра вашыя пачуцці тады, менавіта ў такім эмацыйным плане? Столькі было ўзнёсласці, столькі было надзеі. Вось як вас я бачыла Віктара Ганчара, я з ім размаўляла. Я бачыла Юрія Захаренко, я з ім размаўляла. Гэта такія разумныя, дастойныя людзі. Калі здарылася гэта трагедія, я думаю, шмат людзей, хто плакаў. Гэта быў сімвал таго, што нашы надзеі рухнулі. І гэта прымушае вас праз Я не могу больше. столькі Я гадоў. не ведаю, што мне рабіць. Я бачу праблемы ў нашай краіне. Я бачу на гарызонце Крэмль, які не шкадуе нашых людзей, беларусаў. Я ўжо учора вам гаварыла пра Афганістан. Ён жа шанаваў нашых хлопцаў, адпраўляючы ў Афганістан. Не, труны, грабы прыйшлі, груз Двеця прыйшоў. Не. Ён шануе сваіх хлопцаў, простых хлопцаў, не тыя, якія іх дзеці. Яны простых людзей адпраўляюць у Сірыю, у Чачню, Грузія, Украіна. Труны ідуць. Я не хочу, каб нашых хлопцаў адпраўлялі на вайну. Не хочу. І хочу звярнуцца да матак, да бабушек, дедушек, да бацькоў. Людзі, шануйце сваіх хлопцаў. У нас іх і так мала. Іх спаиваюць іх алкаголем, скурываюць табакеркамі. І яшчэ і на вайну адпраўляюць. Я уже больше не могу. Я трохи боялася вот так вот выходить открыто. Ну, я уже больше не могу. Ну, это уже крайняя точка, мне здаецца. Дзякуй вялікі за ваш каментар і за ваше меркаванне. Не трэба прасіць прабачэння, вельмі цікава пагаварыць з людзьмі, заўжды для нас і для нашых гледачоў паслухаць тых, хто прыйшоў на сённяшнюю акцыю. Павел Свярынец нагадаў, што ініцыятарамі сённяшняй акцыі не толькі ён з'яўляецца, але і дэпутаты незалежнасці, тыя, хто менавіта ў 91 годзе і прымаў рашэнне аб незалежнасці, аб падпісанні незалежнасці Беларусі, і гэтыя людзі актыўна ўдзельнічалі сёлета ў кампаніі супраць інтэграцыі, працягваюць удзельнічаць. Гэта была іхная ідэя, якую яны агучылі яшчэ на паседжаннях аргкамітэту, сабрацца і 21 снежня таксама. Ужо больш за 20 чалавек тут ёсць, разгарнулі чырвона-белыя сцягі. Яны пакуль што невядома, ці будзе нейкае шэсце, куды гэтае шэсце пойдзе. Мы будзем абавязкова сачыць. Я нагадаю, што учора шэсце гэтае адбылося, у ім бралі ўдзел 1600 чалавек і прайшло яно па галоўным праспекце Менску, па праспекце Незалежнасці. Ну і адпаведна людзі ішлі, скандуючы незалежнасць. Тут таксама палітыкі, Вячаслаў Сіўчык тут і дэпутаты
незалежнасці некалькі чалавек. Сколько у вас команд работает одновременно? Гэта блогер Сергей Ціхановскі, блогер, які вядзе свой канал «Страна для жизни», «Краіна для жыцця», і ён таксама з намі захацеў пагаварыць. Всем привет. Дзякуй, дзякуй. Давайте працягнем гутарыць з удзельнікамі. Добрый дзень. Скажите, калі ласка, як ваши ўражанні вось ад учорашняй акцыі? Не ведаю, ці вы былі самі, ці вы так, то распавядзіце. Пярэднік быў. Ну, добра, што народа нашмат больш прыйшло. Гэта натхняе, што можа ў будучым у нас будуць не тысячы тут стаяць, а сотні тысяч, але не толькі тут, але па ўсёй краіне. А вы з Менску самі? Не, я не з Менску, я з Магілёва. Таксама з Магілёва. Мы ўжо гаварылі са спадаром з Магілёва. Ну і якія настроі вакол вас у Магілёве? Што людзі кажуць пра інтэграцыю? Ну, калі сказаць шчыра, зараз людзі не вельмі актыўныя, таму што большасць кажа так. Ну, пакуль нам заробкі плацяць, таму я нікуды не рыпаюся. Але ж, ну, я не такі чалавек, я такія вот менавіта акцыі за падтрымку незалежнасці я заўсёды выходзіў, падтрымліваю, таму што я лічу, Расія гэта краіна-агрэсар, дзікая гэта арда, таму што яна, ну, нам не патрэбна, гэта не саюз, не гэта дзяржава, не гэта ЕС, таму што все гэтыя дамоўленасці, яны незаконны, таму што сам Лукашенко нелегітымны. Пасля 96-го года, калі ён здзейсніў пераварот, усе гэтыя дамоўленасці яны не маюць ніякай юрыдычнай сілы. Таму калі ў нас будзе нармальная ўлада дэмакратычная, ўсё будзе адменена, будзе ў нас мяжа з Расіі, я спадзяюся. Таму што калі ў нас няма мяжы, дзяржава, ну, калі шчыра казаць, яна не можа называцца суверэннай, калі яна не кантралюе. І гэта і прымусіла выйсці вас на плошчу. Дзякуй вялікі за ваш каментар. Паглядзіце, як прыгожа выглядаюць бел-чырвона-белыя сцягі. Ці можна з вами пагаварыць, калі ласка? Добры дзень. Добрый. Скажыце, калі ласка, вы вось у масцы ў такой, гэта для чаго патрэбна? Дзеля таго, каб мяне наўпрост не затрымалі потым у метро ці па дарозе дадому. Вось так. Вы бярэце ўдзел у акцыях супраць інтэграцыі ўжо які раз? Гэта для вас? Гэта мой першы. Вы прыйшлі ўпершыню. Так, а што вас натхніла прыйсці сёння сюды? Ну, таму што я супраць увогуле гэтай інтэграцыі, таму што я не хачу ладзіць быт з страной, з краінай, якая забівае людзей в Украіне, в Грузіі ці яшчэ дзе-небудзь. Скажыце, а што думаюць вашыя сябры, вашы равеснікі? Ці ў іх таксама такая ж актыўная пазіцыя грамадзянская? Мабыць, не такая актыўная, але у чым-то нашы погляды аднолькавыя. Наўпрост яны пужаюцца, мабыць, пакуль што, я лічу. А як вашыя блізкія ставяцца да таго, што вы выходзіце на несанкцыянаваную акцыю, на недазволеную? Ну, таксама пужаюцца, але все нармалёва. Дзякуй вялікі. Дарэчы, вельмі шмат моладзі было і мінулым разам, і учора, і 7-8 снежня. Моладзь вельмі актыўна бярэ ўдзел у гэтых пратэстах, нават непаўнагадовыя хлопчыкі і дзяўчаткі, таму часам нам даводзіцца гаварыць, нават не ведаючы, ці ёсць ужо чалавеку 18 гадоў, але спыніць гэта як бы немагчыма і не паказаць таксама немагчыма, таму што іх настолькі шмат, і яны самая такая ініцыятыўная частка, скажам так, акцыі, таму што ў іх самыя крэатыўныя плакаты, у іх самыя гучныя воклічы.
Давайте падыдзем да Паўла Северынца, які цяпер пачынае прамаўляць у мегафон. І ён сказаў, што цяпер чакае людзей, якія яшчэ збіраюцца. Мы яе падтрымліваем. Мы тут таксама. Пра план акцыі будзе сказана пазней. Яшчэ раз нагадаю, што мы працягваем тую серыю акцыяў, якая пачалася 7-8. І сёння будзе акцыя чарговая. Таму што праблема нікуды не дзелася, таму што па словах Лукашэнкі і людзей, якія у нас адказваюць за гэтыя перамовы, быццам бы 28 дорожных картаў падпісана, это вельмі кепскія дакументы насамрэч. Это дакументы, якія афармляюць паглынанне Беларусі, і таму, нягледзячы на учорашнюю шматлюдную акцыю, калі выйшлі тысячы людзей, нам патрэбна працягваць гэты супраціў. Нам трэба і нарошчваць вулічныя акцыі, шукаць новыя формы. Таму мы будзем прасіць і моладзь, якая тут ёсць, і людзей творчых, людзей крэатыўных уключацца ў гэтую справу. Я зраблю абвестку, што у чацвер 26 снежня о 12 гадзіне мы збіраемся на офісе сацыял-дэмакратаў Кульман 9 для капітальнага мазгавога штурму на некалькі гадзінаў па гэтай тэме. Просім тых, у каго ёсць свае ідэі, у каго ёсць здагадкі, у каго ёсць творчыя здольнасці, падцягвацца. Яшчэ раз нагадаю, чацвер 26 снежня 12:00, Кульман 9, офіс 608. Занатуйце, альбо пасля перапытайце у мяне. Ну а зараз мы чакаем людзей, якія падыходзяць, і арганізатары, дэпутаты незалежнасці, арганізатары сённяшняй акцыі будуць раіцца, што мы робім далей. Ну а дзеля таго, каб сябе абазначыць і нас таксама пачулі, я прапаную гукнуць: Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Чакаем, дарагія сябры! Павел Северинец абвясціў, што 26 снежня адбудзецца паседжанне, мазгавы штурм, падчас якога будзе распрацаваны больш дакладны план, што рабіць далей, як далей супрацьстаяць інтэграцыі з Расіяй. Спадар Павел, можаце, калі ласка, Владзімир Некляеў таксама тут. Зараз яны пагавараць з Паўлам Северынцам. Тым часам з'явіліся міліцыянты, якія таксама, як і учора, па тым жа сцэнары дзейнічаюць. То бок яны кажуць людзям разысціся, кажуць, што акцыя гэтая не санкцыянаваная. Людзі скандуюць ганьбы міліцыянтам, якія папярэдзілі, што акцыя не санкцыянаваная, а таксама яны свісцяць у такія свістулькі, вы можаце пачуць. Добрый дзень. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, што гэта, каму такая ідэя прыйшла? Навошта вам гэты свісток? Таму, што яны ходзяць на расійскай мове, тут размаўляюць, беларускую не ведаюць. Яны клятву якой краіне давалі? Беларусі, а насамрэч вы самі бачыце. Вось ідзе кніжак. І вы прыдумалі свісцяць у такія штучкі? Ну, а што ім зробіш? Ім нічого не зробіш. Хай падключыць ён пойдзе. Дзякуй, што патлумачылі. За міліцыянтамі ідуць удзельнікі акцыі, якія спрабуюць заглушыць тое, што кажуць тыя ў мегафон, а тыя кажуць, што акцыя недазволеная і міліцыя можа прымяніць да прысутных захады, каб гэтую акцыю спыніць. Тое ж самае міліцыянты рабілі і учора. Па такім жа сцэнары яны дзейнічалі, некалькі разоў папярэдзілі, а пасля гэтага проста сышлі, і далей супрацоўнікі ў цывільным суправаджалі дэманстрантаў.
Тым часам Уладзімір Някляєў на плошчы таксама. Добрый дзень, спадар Уладзімір. Я вчора трохи так агрэсіўна, можа, каментаваў, у меня одна то горла болела. Сёння ўсю ноч там гарачай гарбатай лячыў, дык нібыта вылечыў. Так што сёння магу спакайней гаварыць ужо. У нас да вас наступнае пытанне. Скажыце, калі ласка, калі вось будзе падпісаная гэтая інтэграцыйная праграма, калі будуць падпісаныя гэтыя дакументы, што рабіць творчым людзям, інтэлігенцыі, ці ім з'язджаць адсюль назаўжды, альбо нейкім чынам можна супрацьстаяць, альбо адаптавацца? Адаптавацца — гэта значыць прапасці. Ты учора ў мяне пыталася увогуле, як я думаю, чаму пры тым, што нейкіх выніковых дакументаў па гэтым паглыбленні інтэграцыі не падпісана, народ усё ж выйшаў на акцыю пратэста, і вот сёння выходзіць і будзе больш людзей. Сама прапанова з боку Расійскай Федэрацыі аб інкарпарацыі ў склад Расіі зневажальная. Это зневажае маю нацыянальную годнасць, маю самапавагу да самого сябе, як грамадзяніна Беларусі, як нашчадка тых людзей, якія вякі таму на гэтай зямлі, дарэчы, стварылі адну з самых мацнейшых еўрапейскіх дзяржаў і адну з самых дэмакратычных, дзе была напісана канстытуцыя найбольш дэмакратычнай Еўропе і так далей. І вітаю цябе. І гэта самапамага, нацыянальная, асабістая самапавага без ніякіх астатніх параграфаў ўжо выводзіць мяне на плошчу, каб я пратэставаў супраць знявагі гэтай. Тое, што там не падпісаны пагадненні, нас як бы заспакойваюць, не збіраліся мы нічога там падпісваць па страце незалежнасці, там па наднацыянальных нейкіх структурах, мы толькі хочам дамагчыся халяўнай нафты, халяўнага газу, дык вы зноў жа дамагаецеся залежнасці ад Расіі з вашым халяўным газам, з вашай халяўнай нафтай. І ўвогуле вось гэта халява і зрабіла з Беларусі, дзе заўсёды жыў працавіты люд, які еў са сваіх рук, вось тых, хто яны ёсціка, тых, хто сёння не прыходзіць на гэтыя акцыі, бо вот гэты кавалак халяўны хлеба яму даражэй за тое, што ёсць свядомасць, нацыянальная годнасць. Тыя людзі, якія сюды прыходзяць, у іх ёсць гэтае адчуванне, у іх ёсць кроў люцічаў, кроў літвінаў, як нас раней не называлі. Дзякую. Прыходзьце ўсе, не бойцеся нічога. Уладзімір Някляєў, былы кандыдат у прэзідэнты, палітык, паэт, заклікаў людзей прыходзіць на плошчу, нягледзячы на нейкія запалохванні, а запалохванні такія былі, дарэчы, з боку дзяржаўных СМІ, а былі звычайныя міліцэйскія пратаколы удзельнікам. У гэтым сэнсе мала што змяняецца год ад году ў Беларусі, але ўсё ж не былі разагнаныя гэтыя акцыі, таму вось і лічыць Уладзімір Някляєў, што на іх варта прыходзіць і ў іх удзельнічаць. Ужо некалькі дзясяткаў ёсць удзельнікаў на плошчы. І цяпер спяваюць песню «Пагоня». Гэта верш Максіма Богдановича. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стримать. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стримать. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Пакуль працягваюць спяваць удзельнікі акцыі, мы пагутарым з іншымі. Добрый дзень!
Добрый день. Телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, чаму вы вышли менавіта с таким плакатом? Потому что мне надоел подонок этот, всенародно избранный. Вот почему. Потому что это его работа. Вот начало работы, а вот продолжил. Скажите, калі ласка, а чье гэта фото вось тут унізе? Тут написано, что бацька арыштаваны. Бляха. Быў арыштаваны. Прабачце, калі ласка, распавядзіце. Прабачце, вы можете расповесці гісторыю? Я ничего не слышу. Это же ревет как... Чего он ревет? Выбачайце, калі ласка. Мы хотели поговорить с удзельнікам акцыі, які прыйшоў з плакатам з выявай зніклых палітыкаў і з выяваю, наколькі мы зразумелі, з партрэтам свайго бацькі, які быў арыштаваны пры Сталіне. Буде зло битва, буде вольною Литва, гейде, ха-ха, буде вольною Литва. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Кого любим? Кого любим? Наш стяг, наш родный любый стяг, ён бел червоно-белый, ён бел червоно-белый. Наш стяг, наш родный любый стяг, ён бел червоно-белый, ён бел Працягваюцца спевы. Наш стяг, наш родный любый стяг, ён бел червоно-белый. А можна з вами, калі ласка, паговорыць? Добрый день. День добрый. Скажите, калі ласка, чаму вы прыйшлі сёння на плошчу і вось пра ваш галаўны убор распавядзіце? Потому что я жадаю дыхать свежим поветром. Я старый флотский офицер, подводник. Былых подводников, сами ведаете, не існуе. Тому я і прийшов. Але вы ж служылі Савецкаму Саюзу. Але чаму вось цяпер вы супраць вяртання ў адзіную дзяржаву, адзіную прастору? Тому что я белорус. Я служил той державе всего 27 годов. Третью частку. А 2/3 я белорус. Тут жил, народился и тут, дай Бог, помру. Тому я тут. Скажите, калі ласка, а як ваши ровеснікі ставяцца увогуле да ўладаў беларускіх? Тым, что ровесников и однодумцев нет пока что мало. Я в Минску живу недавно, всего месяц некий. И я думаю, что час свой прийти, я найду себе однодумцев и людей, яким я и доверяю, і провіряю. Дякую вялікі. У нас свята асаблівага няма, Паговорили вось са спадаром, які прыйшоў, які служыў у Савецкім Саюзе, з афіцэрам, які таксама ўдзельнічае сёння ў акцыі. Можна на гэтых акцыях вельмі цікава, як бачныя розныя пакаленні. Тут ёсць і моладзь, тут ёсць і зусім школьнікі, ёсць і людзі сярэдняга веку, і з рэгіёнаў, і з Менску, і з малых вёсак, малых гарадоў. Ёсць людзі сталага веку таксама, якія памятаюць і савецкія часы, і тады жылі, і памятаюць, як Беларусь здабыла незалежнасць у 91 годзе. Людзі скандуюць «Не бойцеся», гэта таксама папулярны лозунг акцыяў супраць інтэграцыі. Ніякіх союзаў з імперскай Расіяй! Ніякіх союзаў з імперскай Расіяй! Ніякіх союзаў з імперскай Расіяй! Пошли потихоньку, пошли. Людзі ідуць за Паўлам Северынцам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве
Беларусь! Живе Беларусь! Людзі павольна падыходзяць за арганізатарамі акцыі бліжэй да палацу Рэспублікі. Наша країна! Это наша країна! Это наша країна! Это наша країна! Это наша країна! Наша країна! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Не залежность! Не залежность! Не залежность! Не залежность! Сябры, по-ранейшаму сядзяць у турме организаторы акции 7 и 8 снежня Евген Афнагель, Денис Урбанович, Максим Винярский. Давайте разом запотребуем свободы для их. Урбановичу свободу! Винярскому свободу! Афнагелю свободу! Политвязням свободу! Белоруссии свободу! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Больш за сотню чалавек стаяць каля палацу Рэспублікі і слухаюць прамоўцаў. Выступаць збіраюцца дэпутаты незалежнасці. Не толькі Павел Севярынец тут будзе прамаўляць цяпер, але і дэпутаты На кожнай такой акцыі Верховнага Савету мы 12-го склікання. зачитываем цитаты з Конституції Республіки Беларусь. Але Это спачатку галоўны закон Павел сённяшняй Севярынец дзяржавы. зачытае цытаты У мяне з просьба Канстытуцыі. асабліва уважліва слухаць гэтыя артыкулы тых, хто ў форме і пагонах. Дзяржаўных службовцаў, сілавікоў, супрацоўнікаў міліцыі і спецыяльных службаў. Калі ласка, слухайце, таму што гэты асноўны закон вышэй усіх падзаконных актаў, загадаў і распараджэнняў. Артыкул 1 Конституции Республики Беларусь. Республика Беларусь – унитарная, демократичная, социальная, правовая держава. Республика Беларусь володае вершэнствам и полнотой улады на своей территории, самостойно ажыццяўляе внутреннюю и внешнюю политику. Республика Беларусь обороняя свою незалежность и территориальную целостность, конституцыйны лад, забеспечивая законность и правопорядок. Артыкул 3. Адзінай крыніцай дзяржаўнай улады і носьбітам суверэнітэту у Рэспубліцы Беларусь з'яўляецца народ. Артыкул 9. Тэрыторыя Рэспублікі Беларусь з'яўляецца натуральнай умовай існавання і прасторавай мяжой самавызначэння народа, асновай яго дабрабыту і суверэнітэту Рэспублікі Беларусь. Территория Беларуси одиная и неотчуждальная. Артикул 57. Оборона Республики Беларусь, обовязок и священный долг громадянина Республики Беларусь. И нарешті артикул 356 пункт 2 Криминального кодексу Республики Беларусь. Здрада державе. Здрада державе, здійсненая службовой особой, якая займае адказную пасаду, ці на якую распаўсюджваецца статус военнослужачага, караецца пазбаўленнем волі на тэрмін ад 10 до 20 гадоў са штрафам альбо без штрафу. Гэта Конституцыя і законы Республікі Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Павел Севярынец зачитал цитаты с Конституции, как Вітаю, дорогие нагадать люди! уладам. Моє ім'я Юрій Беленький. Я один з тих депутатів, Небезпеку
небяспеку незалежности страты незалежнасці. І вось цяпер депутатам 12 прамаўляе скликання Верховного Совета Республики Беленький. Беларусь, якія 25 жнівня 1991 года ствердили незалежность нашей краины. Нелегкий был шлях до нашей незалежности. За нашу незалежность пролили кровь, отдали жизни многие наши выбитные белорусы. Все лето в Вильне мы ховали забитого российскими оккупантами нашего национального героя Костуся Калиновского и ягоных поплечников. Было шесте, вы бачили, магчыма, жалобное, але урочистое. Здається, туди, под вострую браму, этим шляхом пришла вся сумленная и вартая поваги Беларусь. Литовская амбассада не справлялась, как давать визы. Никто нават не чекал такого рушения белорусов. Я нагадываю, что жители отдавались за нашу незалежность. И в 1991 году, когда империя разваливалась, когда возникла магчимость юридично ствердить незалежность, Зянон Пазняк, лидер оппозиции Белорусского народного фронта «Адраджэння», человек, який узначалив фронт, який відкрив правду про Куропаты, вилучив эту идею незалежности. Я памятаю те часы. Многие люди не могли поверить, как это может быть, как наша країна была незалежной. Бо пропаганда ворожая, все казали, что не может быть Беларусь незалежной, але мы справдили это. Мы это зробили. У 1994 году мы приняли Конституцию нашей незалежной країни. Вы трошку ранее почули певний артикул из этой Конституции. У переказе скажу так. Мы, белорусы, володаем тут всей уладой. Тые чиновники, тые службовые особи, які здійсняють любые дії супроть суверенного, незалежного статусу Республики Беларусь, здійсняють вельми страшне кримінальне злочинство. Мы сегодня им это кажем, попереджуем. Спыніться, спыніться свои эти крапленые дорожные карты. Вы не ведаете, что робите. Вы уже наробили много зла. Белорусы терпливые, терпели до этого моменту. Но далее терпения не будет. Коли вы здійсните то, что вы заявили, некие там наднациональные структуры, некие там эмиссийные центры, Я парламенты, нагадаю, што прамаўляе гэта Юрась Беленькі, дэпутат это будет незалежнасці. сопротив нашего народа. Вы будете тогда поза законом. Депутат Верховного Коли не Совету 12 уключится скликання. прокуратура, мы дае звертаемся, Генеральная прокуратура. Уключитесь. На вас, відповідності з законом прокуратури, лежить отказність на тим, как спынять любые незаконные деньги. Чему вы молчите? И на вас будет отказність. И генеральный прокурор, и те прокурори, які до этого часу мовчать. Знову кажу, кожна службова особа, яка не то що зробила, але проявила бездейність у этой ситуації, коли робляться деньги, ці заявляються наміри супроть суверенітету Республики Беларусь, ті особи будуть нести отказність. Я дякую, дорогі люди, що ви прийшли сьогодні сюди. Ми, білоруси, мусимо заявити на весь світ у голос. Мы суверенитет, незалежность не отдамо. Не дарма столько пролилось крови за нашу незалежность. И сегодня я бы хотел закликать белорусов, как с этой площади пришли до своих семей, звернулись до своих знакомых, до своих коллег на праце. Потлумачили, у чым небяспека. Небяспека гинуть нашим молодым людям на российских имперских войнах. Небяспека, коли тут криминал российский, бандитизм. Психология вся криминальная, вы ж поглядите, это керівництво Российской Федерации. Коли они придут сюда со своей вот этой вот бандитской психологией, бандитскими понятками,
и будут творить беззаконие у нашего народа. Тому я дякую ще раз вам. Я упевнений, що ми відстоїмо свою незалежність, що Білорусь живе і буде жити. Живе Білорусь! Дайте мне слово. Дайте мне слово. Я нагадаю, что мы находимся на Кастрышницкой площади, отбывается митинг супраць интеграции с Россией, и я передаю слово моей коллеге Галине Абакунши. Человек, який колькі разоў рызыкаваў сваім жыццём дзеля Беларусі, які апынаўся і ў турмах, і пад збіццём. Чалавек, які і свой талент, і сваё жыццё ахвяраваў дзеля незалежнасці. Владимир Некляев. Посадите его тихенько и сидите. Наша країна, наша родима, наша батьківщина. Называли людичами, литвинами, кого называли белорусами, але у нас тече их кров. І у їх крові живе, їх кров живе в нашій крові, і у їх живе наша Айчина. Я не буду вас агитовать, боронить свою Айчину, боронить нашу будущую, бо ви сюди для того і прийшли. Я хочу сказати трошки про інше. Ось зовсім недавно один з відомих і демократичного, ліберального накерунку російський письменник звинуватив білорусів у тим, що вони заполохані, у тим, що вони деградували у своїм духовному, культурному і політичному житті. Так ось, про нас можуть казати що завгодно, видумляти що завгодно, але ми самі повинні жити з годністю національною і самоповагою до самих себе. Без національної годності, без самоповаги ні один народ не здольний вижити. І те, що ви маєте годність, і те, що є у вас національна самоповага, свідчить знову ж те, що ви тут. Ви були і у Вільні, де відчування годності і національної самоповаги лунало над Вільнею. І я був щасливий бути тоді разом з вами. І скончу я віршем, написаним тоді, у той високий час, коли ми всі разом ховали прах наших національних героїв, каліновців, перед якими розступилася земля, каб яны були сьогодні разом з нами. І розступилася земля, і вийшов перший. Гэта я, сказав ён, і за ім повстали усе, що під землею спали. Так, гэта я, сказав другі, і все яны ўзнялі сцягі, і з несатлелымі сцягамі, хто впереде, хто вслед за нами покрочили, а посеред веками палены, корчоны, скрываўлены, ты не зневщены, повстал из-под земли народ! Народ гэта мы, народ гэта вы, народ і ёсць наша Беларусь, якому і належить ёй верховная ўлада, уладу народу. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дякую вам, хто тут. Нагадаю, што гэта быў паэт Владимир Некляев, які прамаўляе на мітынгу, арганізаваны дэпутатамі незалежнасці і прысвечаны пратэсту супраць інтэграцыі Беларусі і Расіі. Я дзякую маёй калежанцы Кацярыне Андрэевай. Зараз далей буду з вами працаваць я. Яшчэ раз нагадаю, што Белсат вядзе прамую трансляцыю з акцыі пратэсту супраць інтэграцыйных пагадненняў паміж Беларусю і Расіяй, якія гэтымі днямі падпісваюцца ў Санкт-Петербургу паміж кіраўнікамі Расіі і Беларусі.
Нагадаю, што акцыя распачалася гадзіну таму тут на Кастрычынскай плошчы для таго, каб слова ўзялі дэпутаты незалежнасці. Тыя дэпутаты, якія у пачатку 90-х стваралі гэтую дзяржаву, незалежную Беларусь, юрыдычна, канстытуцыйна, практычна, законна. Тут ёсць дэпутат Сергей Антончык, тут ёсць дэпутат Юрий Беленькі, Сергей Попков, тут ёсць мастакі, тут ёсць паэты, літаратары і тыя людзі, якім неабыякава тое, што адбываецца гэтымі днямі. Адбываецца тое, што вырашаецца лёс нашай краіны, вырашаецца лёс яе незалежнасці. Як вядома, учора ў Санкт-Петербургу кіраўнікі Расіі і Беларусі разгледзелі 31 дарожную мапу, якая прадугледжвае яднанне дзвюх краін. Дакладна умовы гэтага яднання народы нашы не ведаюць. Прынамсі, у Беларусі гэта інфармацыя не была абнародавана, не была адкрыта, як это абяцалі ўрад краіны. Але з тых крыніцаў, якія ёсць у расійскіх СМІ, паведамляецца, што нібыта гэта эканамічнае аб'яднанне. І што нібыта учора не дамовіліся толькі па 3 пунктах гэтых 31 карт, не падпісаныя пагадненні па пастаўцы газу, нафту і па падатковаму заканадаўству. Аднак расійскае кіраўніцтва вельмі настойліва узгадвае тэму наднацыянальных органаў. Гэта ўжо азначае не толькі эканамічную, але і палітычную інтэграцыю. Дэпутаты незалежнасці, якія стваралі Канстытуцыю краіну, прамаўлялі учора тут на мітынгу, прамаўлялі і сёння пра тое, што усе інтэграцыйныя пагадненні не з'яўляюцца канстытуцыйнымі, бо Канстытуцыя Беларусі не прадугледжвае ніякіх наднацыянальных органаў і не прадугледжвае ніякіх інтэграцый. Таксама дэпутаты незалежнасці, арганізатары сённяшняй імпрэзы зачыталі Канстытуцыю, у якой гаворыцца пра тое, што абараняць незалежнасць краіны – гэта законны канстытуцыйны абавязак кожнага грамадзяніна. А зрада незалежнасці ёсць таксама крымінальным злачынствам. Гэткім чынам працягваецца мітынг, слухаем наступнага выступоўцу. И когда выступит несколько наших основных выступовцев, можно будет подвести и выказать то, что вы думаете про оборону незалежности, про интеграцию с Россией, про то, что у вас на сердце. Вы бачите, як роблять гук от елки гучней. Вони хочуть заглушить нас. Але давайте-ка скажем усе разом. Нас не заглушишь. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Гэтак сама, як і ўчора, гэтак і сёння тут з'яўляюцца нейкія дзіўныя персанажы, якія выказваюцца за аб'яднанне Беларусі і Расіі. Учора тут хадзіла асоба ў выглядзе Дзеда Мороза, якая заяўляла, што яна за інтэграцыю і супраць усялякіх пратэстаў. Сёння з'явіўся яшчэ адзін чалавек, які прыйшоў з плакатам за саюзную дзяржаву. Тут сабраліся журналісты паслухаць яго пазіцыю, што чалавек гэты мяркуе, якая ягоная пазіцыя. Плюсы конкретно вот для вас. Ну, я не рассматриваю какую-то свою личную выгоду в этом, не ищу. Я ищу именно для страны, будущее страны. Я об этом думаю. Не о каких-то своих личных 7-минутных выгодах, а именно о развитии страны. А вы представляете некую организацию, партию? Ну, чалавек мае права на сваё меркаванне, я думаю, мае права на сваё меркаванне, вось ён прыйшоў яго выказаць. Але больш важныя прамовы ўсё ж такі адбываюцца на галоўным мітынгу, дзе выступаюць дэпутаты незалежнасці, дэпутаты Верховнага Савета 12-13 склікання, якія стваралі незалежную Рэспубліку Беларусь. То есть, а
А вот была заявлена акция за интеграцию с Россией. Ну, я знаю организаторов этой акции, я как бы с ними обычно мы участвуем в других акциях, там на 7 ноября, допустим, на 1 мая, то есть я обычно с ними вместе хожу, но я слышал о том, что было заявлено, но вот, к сожалению, они не решили выйти в связи с отказом. Но я считаю, что это неправильная позиция, то есть вот я не побоялся и вышел. Ну, а вы не приходили, когда была акция вот заявлена? Вы не выходили тогда? Какого именно числа? 20-го? Нет, не выходил. Скажите, коли ласка, ці есть у вас поплечники, чему вы тут один? Ну, есть, но в данный момент они... Кто-то работает, кто-то отсутствует, то есть они не смогли сегодня присутствовать. Коли не змогут прийти, сегодня выходный день. Ну, понимаете, не все же работают по 5 дней в неделю, кто-то работает и по субботам, то есть они не смогли просто найти время, к сожалению, хотя хотели, но не смогли. Все-таки хотелось бы почуть, что менавіта чему быть, что такое каштовное есть в этом союзе, как ему быть? Ну, то есть этот лозунг означает, что союзное государство состоится именно как проект, как наднациональный орган, то есть как государственное образование. Государственное образование это не мета все ж таки. Яка мета его головна, вот это образование? Для чего? Вот вы принамсі, за что кабіно було? Ну, я выступаю за интеграцию России и Беларуси, то есть в одном едином союзном государстве. Ну, а мета його, мета. Для чего? Я на какой вопрос ответить? Для чего оно вам потребно? Для чего? Ну, я уже отвечал здесь другому журналисту на этот вопрос, на такой же. Я считаю, что Беларусь приобретает в связи с этим новые возможности. Она прирастает новыми территориями. Это не Россия поглощает Беларусь, это Беларусь прирастает новыми территориями и новыми возможностями открываются перед ней. Махчимости які? Что? Махчимости які? Новые махчимости які? Возможности в том числе и Россия – это богатая страна, в первую очередь она богата природными ресурсами, теми, которыми скудна Республика Беларусь. И Россия имеет огромный потенциал и как промышленный, и в человеческом измерении. Его оховываюсь. Ну что вы не разумеете, откуль человек? Что он хочет? Вот трои стоят ОМОНовцы. Ну что вы не разумеете, что ли? Что это провокация? Ну. А скажите, коли ласка, тут вас побач кто? Это ОМОНовцы или это ваши поплечники? Что? Побач с вами, ваши поплечники? Ну, я не знаю, кто это, честно говоря. Чего вы боитесь? Хто кому він потрібен? Хто його буде чапати? Послухайте, ну, ось стоять, оховують. Ви що, не бачите, що спеціально прислала контора? Ну, як ви не розумієте, журналісти, дорогі, зараз іде оборона держави, а ви про що ви говорите? Да. Чому по-російську розмовляєте, коли ви білорус? В Беларуси 2 государственных языка. Русский Родний у вас який? Русский. Я с детства разговариваю на русском. Белорус на русском? Ну да, а вы еще? Добре, всього доброго, поспіху. Таким чином, бачимо, такі одиночні пікети у ахові супрацовників спецслужбів застається на місці. Ми переміщаємося до основних виступовців, депутатів Верховних Советів 12-13 скликання, які протягують мітинг у оборону незалежності Білорусі. Вот, а именно, вы их всех знаете, за них надо переживать. Вот они перед вами. Вот у меня, я их много не буду, и это не нужно. Я много мог бы сказать, но она ничего не запомнится. Вот. Убили, закопали неизвестно где. Этих молодых людей тоже убили и закопали неизвестно где. Давайте будем помнить
помнить Захаренко, Гончара. Красовский его друг попал по случайности. Вот. Он не имеет к политике никакого отношения, но как свидетель. Я только хочу поблагодарить. Народу очень мало собралось. Я вам благодарен, что вы пришли сюда, хотя это и немного. Спасибо! Таким чином, тут уже есть открытый микрофон, где выказываются люди, які прийшли, каб выказать свое меркаванне адносна того, что отбывается. Союз! Нет! Интеграция! Нет! Кремль! Нет! Беларусь! Да! Беларусь! Да! Беларусь! Да! Дорогие сябры, зараз перед вами выступить один з кіраўнікоў творчай супольнай. Нагадаю, што Белсат вядзе прамую трансляцыю з мітынгу пратэстаў супраць беларуска-расейскай інтэграцыі, якія сёння тут на Кастрычніцкай плошчы Менску праводзяць дэпутаты незалежнасці. Некалькі хвілін таму мы бачылі адзіночны пікет прыхільніка гэтай інтэграцыі. Мы спрабавалі размаўляць з чалавекам, але, на жаль, ён нават не мог патлумачыць прычыну сваёй прыхільнасці. Але будзем слухаць зараз выступоўцаў, і зараз з мікрафонам мастак Алесь Марачкін, актывіст суполкі «Пагоня». Там недзе ў Піцеры. І да таго, што адбылося дзесяткі гадоў таму назад, калі тут вспоміналі, калі начальнік краіны разбіваў свой кілішык аб гранітны, гэтай падлогу аб гранітную у той белакаменнай. Вот адтуль ноги растуць, і адтуль пачалася здрада і продажа нашай Беларусі. Я заклікаю, як сам мастак, заклікаю наших творчих асоб, творчыя саюзы, не быць у баку ад гэтай падзеі, ад гэтай здрады, што адбываецца там у Піцеры. І заклікаю вас, давайте кожны дзень нашу будучыню будаваць супольна, разам, толькі гэта выратуе нас. А зараз я вам покажу картину, которую я намаляваў літаральна учора до гэтага мітынгу. Дайте, калі ласка. Тут сказано все и про начальника, и про тое, про гэты кілішык, который, он думает, там разбить его. Ганьба! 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 Гэткім чынам людзі скандуюць ганьба. Мастак Алесь Марачкін прапанаваў да ўвагі сваю карціну, прысвечаную гэтым падзеям, якія зараз адбываюцца паміж Беларусю і Расіяй. А зараз активная удзельница. А зараз, пакуль ідуць прамовы тут на мітынгу, мы пройдземся, паглядзім тых людзей, паразмаўляем з імі, якія прыехалі сюды з розных рэгіёнаў Беларусі для таго, каб паўдзельнічаць у гэтай акцыі пратэсту. Добрый день. Давайте с вами поразмаўляем. Згодная? Класочка, скажите, откуль вы приехали? Я ведаю, что вы приехали из региона. З Пуховицкого района. Спадарыня Наталья Ильинич, так? Спадарыня Наталья, вы приехали адмыслова сюды на эту акцию? Так. Адмыслова. Чаму? Ну, тому что мяне хвалюе тое, что адбываецца зараз у Петербургу. Я хотела бы, чтобы Беларусь была незалежной. Потому что як сям'я повинна жить у своем доме, так и кожный народ повинен иметь свой уласный дом. Так я лечу. Смотри, Наталя, вы тут бачите, что кольки нас тут? Тут, ну, каля тысячи, напевно, может, троху больше людей, правда? А вы приехали с кем? Одна, ці з суседзямі, ці со знайомыми? Что люди там на месте кажут? Что ведают про это? Ничего не ведают. Яны не ведают. Ну, по телевизору ничего про это не говорят. Просто говорить приходится.
расправиться с людьми. Распавядайце. Так, конечно. Што вы думаеце пра тое, што вот это адбываюцца вельмі важныя падзеі для лёсу нашай краіны, а людзі нічога пра это не ведаюць? Што вы пра это думаеце? Нормальная эта ситуация? Конечно ж не, конечно не. Ну яны спецыяльна так робяць, чтобы люди нічога не ведалі. Скажите, и вот як вам падаецца, што можна зрабіць у этой сітуацыі? Што зрабіць, каб не здарылася горшага? Не ведаю. Ну вот што можам, то робім. Вот хотя бы гэтыя мітынгі, на якіх мы можем говорить со своими близкими, рассказывать им про это, с соседями, с теми же. Ну и говорить по-белорусски. Что кожны может, то и повинен нечто робить. Дякую вам велике, дякую велике. Подарня Наталія Ілініч, чоловік, який приїхав з Пуховицького району, з містечка Талька. Зараз резолюція мітингу. Зараз удзельнікі мітингу зачитываюць рэзалюцыю сённяшняга мітингу, але мы ўжо все ж таки пройдзем і паглядзім тых людзей, якія сюда прыйшлі, бачым, што людзі тут не толькі з чырвона-белымі сцягамі, з сцягамі еўрапейскай Беларусі, партійнымі сцягамі, людзі з плакатамі, і вот зараз мы падыдзем паразмаўляць з людзьмі, якія з плакатамі, так? Дзень добры. Добрый день. Что у вас за плакаты? Для того, каб нашим глядачам было хутчэй зразумець, скажите, что за плакат, что написано, что им хочется сказать? Адзінай мэты не забуду. Адзінай мэты не заракуся, і сэрца мне не задржыць. Як жыць ды жыць для Беларусі, а без яе зусім не жыць. Гэтыя словы легендарной нашей белорусской поэтки Ларисы Антоновны Гениуш. Максим Богданович, не? Лариса Гениуш, так. Так. Я хочу все-таки еще узгадать верш «Страх». Кожный знойде в интернете. И покуль у кожного, у нашего белоруса, у кожного жыхара Беларуси будет страх у души, мы ніколі не будем вольнымі. Таму, калі ласка, да ўсіх звяртаюся, да ўсіх беларусаў свету, да людзей, якія жывуць тут на Беларусі, скіньце сябе гэтае равнадушие, гэты страх, гэтае сидзенне на канапах. Будьце вольнымі, да, урэшце рэшт, трэба людьми звацца. Это слово Янки Кубалы. Жыве Беларусь! Жыве, дзякую вялікі. Назовіце, калі ласка. Людмила Белохвостова. Дякую вялікі, дзякую. Бачым вот такія палымяныя прамовы. Калі ласка. Беларусь для мяне гэта ўсё. Тое Кастусь Каліноўскі палажыў на плаху Расіі сваё жыццё, але Кастусь уваскрэс яго дух, і мы будзем мацнейшымі. Жыве Беларусь, адстаім сваю родную Беларусь і ні кроплі роднай зямлі не аддадзім, не гледзячы на тое, што робяць улады. Дзякую вялікі, дзякуй. Зараз працягваюцца прамовы. Будзем набліжацца далей да выступоўцаў і паслухаем, якія рашэнні прымаюцца ў эту хвіліну, куды збіраюцца рушыць удзельнікі сённяшняй акцыі пратэсту. Бачым, тут ёсць людзі маладзейшага веку. Паразмаўляем з вамі. Тады, калі ласачка, дазвольце, мы пройдзем далей. Вітаю вас. Ці мы паразмаўляем з вамі? Таксама не гатовыя, добра? Дзякую. Не гатовыя людзі размаўляць, не ўсе гатовыя, гэта зразумела. Мы ўжо пра гэта гаварылі учора падчас мітынгу, што кошты гэтага удзелу ў акцыях пратэсту яны вельмі вялікія. Яны вельмі вялікія, потому што людзі арыштаваныя, ёсць людзі затрыманыя, арыштаваныя, аштрафаваныя. Зараз працягваецца мітынг, працягваюцца выступы. Алес Чахольскі, намеснік старшыні кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНР. Небяспекі нашай краіны ад гэтай інтэграцыі акупацыі. Я зараз
некалькі только прыкладаў прывяду эканамічнай акупацыі. І што мы страцілі? Тут не дадуць мне слушаць, есть хлопцы з Жодзіна. То што зараз адбываецца на МАЗе? На Белазе? Белаз зараз страціў вялікі контракт з Узбекистаном. А ведаеце чаму? Россия поставила мосты, не адпавядаючыя стандартам, и они зламаліся. Уявляецеся, на большогрузы поставили мосты. 1, 2, 3, 4, и самосвалы почали ломаться. И Узбекистан, выставляя рахунок, и разорвал контракт. Каля 2000 работников рыхтуется до звольнения. А что такое, вы ведаете, предприемство городообразующее? 2000 людей выкинут на улицу. Вот вам непосредственный контракт, так сказать, экономичный с Россией. Далее. Амкадор. В 90-х годах было домовлено с замежными заходними фирмами объектных комплектующих, то, что они принимают удел в продаже этой амкадоровской техники на заход. Але коли прийшов Лукашенко, Пакуль адбываюцца прамовы, тым часам людзі ставяць свае подпісы на гэтым плакаце мастака Алеся Марачкіна, дзе такі выказваюць свае меркаванні адносна інтэграцыі, адносна свайго стаўлення да тых падзеяў, якія адбываюцца. щоб яны привезли землі. Стоит Амкадор, погрузчик. Господар Олесь, ласочка, скажите, вы своим плакатом, картиной, своим мастацтвом, что вы хотите сказать, ласка? Ведаете что, я на шматлякіх мітингах вот с такими плакатами, и люди покидают свой подпись. Это вельми важно, да, свой почерк и свой подпись, потому что яны солидарны с тем, что я выказываю у малюнках. А менавіта вот зараз гэта у нашым супраціву супраць акупацыі за незалежнасць, за суверэнітэт. Вот. И люди ставят подписи, слоўцы якія-то. Это довольно цікавый такі від мастацтва. Ну, вот. Это документ, правильно? Ну так, да. Документ, это да. Документ на будучыню. Господар Олесь, а что вы скажете вот про ту ситуацию, якую ёсць? Калі за нашими плячымі адбываецца, ну, як бы, страта нашей державности. Что вы про это? Вы ведаете, одним словом можно так, ганьба, потому что треба все-таки доверять своему народу и нават доверять таким чином, что все пункты, которые ты подписываешь, мы повинны ведать. Вот, а так все это некая зговор, змова. Это, еще раз повторю, это ганьба. Верите вы в то, что вот силами людей громадства можно? Громадство может все. Это показала история и наша, история соседних краинов. Я памятаю, был на митингах у Литве, когда собирались десятки, сотни тысяч людей и на Украине, и мы. Вот зараз звучит, столько разом мы отстоим свою незалежность. Так. Дякую, Лікі, дякую. Мастак Алексей Марачкін. Бачите, вельми прихильно сустракаюць яго мастацтва тут удзельнікі мітингу. Тым часам мітинг працягваецца. Алесь Шахольскі працягвае прамову. У кожного есть друкарка. Друкуйте, раздавайте, распаўсюджваецца. Не чакайце нейкіх команд з центра. Будьце актыўнымі, бо мы змагаемся за сваё. Это наш кавалак земли, дадзены Богом. Это наша маёмасць, это мова и культура. Это наш дом, кватэра, машина. Это наш добробыт. Мы змагаемся не за абстракцию, а за свое. Потому что это наше. И мы тут господари. Тому змагаемся и пераможем. Жыве Беларусь! Нагадаю, что это был Алесь Шахольскі. Працягваецца мітинг. Телеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з мітинга пратэсту супраць беларуска-расійскай інтэграцыі тут на Кастрычынскай плошчы Менску. Другі дзень доўжыцца гэта акцыя пратэсту. Учора адбыўся мітинг 6
ланцуг неабыякавых людзей. Сёння працягваецца мітынг дэпутаты незалежнасці. Праводзяць гэты мітынг, з'яўляюцца яго арганізатарамі і прамоўцамі, галоўнымі спікарамі. Зараз слова бярэ Вячеслав Сіўчык. І сёння таксама ёсць адкрыты мікрафон, акрамя арганізатараў, лідараў апазіцыі, дэпутатаў, прамаўляюць людзі, якія прыйшлі выказаць сваё меркаванне. Яны робяць это рознымі формамі, у тым ліку бачылі толькі што подпісамі на мастацкім палатне мастака Алеся Марачкіна. На площади Калиновского, и что сегодня тут есть белорусы, и то, что вас бачит весь свет. Конечно, вельми кепска, что отбылось подписание этих 28 дорожных картов. За это расплачиваться будет наш народ. Але за эти 4 дни, когда вы были на улицах Минска, мы показали всему свету, кто есть враги белорусскому народу. Это путинская Россия и халуйский режим Лукашенко на Беларуси. И это дает шанс для белорусского народа. И свет отгукнулся. У нас есть союзники. Все краины Сходней Европы. И когда у белорусов хопит воли отстаивать свою краину, яны не будут одни. Не будет того, что было 100 годов тому назад. И я лишу, что дякуючи вам, у белорусского народа хопит силы и отстоять свою незалежность нашей общины и скинуть вось гэты ганебный прыгон, які нам 25 годов. Я лишу, что дякуючи вам, у белорусского народа хопит силы и отстоять свою незалежность нашими высылками. И тут, в первую чергу, прострымы, я хочу звернуться до белорусской молоді. Так атрымалася, што ўжо ёсць грамадзяне Беларусі, якія не ведаюць іншага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, як Александр Лукашенко. Так атрымалася, што ўжо ёсць грамадзяне Рэспублікі Беларусь, якія не бачылі іншага сцяга быццам бы ад нашай дзяржавы, як гвалтам навязанага нам незаконнага колониального сталинского стяга. Так атрымалася. Мы все еще на великий жаль живем в прыгоне. И выйти из этого прыгона, оборонить Беларусь от имперской России можно только так, как это было сделано в інших краинах. И не будет ничего, покуль на этой площади не будет стоять 200-400 тысяч белорусов. Не будет нічого доброго для Беларусі, покуль не запрацює агульнанациональный страйкам и не стане все. Бо гэтые, которые в Дроздах, и там в Питере, и в Москве, яны до такой ступени звыкліся жить роскошно, жить по-панську, что им так много треба гублять, что они сами, а ніколі не дадут народу его правовую свободу. А гэта треба зрабіць. И это первую чергу треба зрабіць беларускай моладзі. Бо беларуская нация — это тыя людзі, якія жылі на гэтай землі. Это тыя людзі, якія жывуць сёння на гэтай землі. І гэта тыя людзі, якія будуць жыць на нашай святой беларускай землі. І так будзе. Я веру в беларускую моладзь. Сёння Беларусь як асілак, як волат, які в ланцугах и в кратах. Сломать эти ланцуги, разломать краты. Это задача для всей белорусской нации. И так будет. И немагчыма это сделать без улицы. Тому, шановные люди, от имени Руха Солидарности разом я закликаю вас одразу выходить, коли эти два страшных человека знову будут спробовать продать и купить нашу батьківщину. Нам все равно треба будет выходить сюда и оборонять свою отчину. И нам треба не забывать про нашу национальную историю. У нас есть великое свято.
Это день 25 сакавіка. Это день воли. Это день, який нельга святкаваць з залоні, што паказвае беларускі народ апошнія гады. Таму я запрашаю вас 25 сакавіка на самое великое белорусское свято для всего белорусского народа. Сюды, на площадь Калиновского, о 18 године. Мы мусим быть вартые того подвига, який здійснили наши продки, який показали всему свету, что Беларусь есть. Вы за эти 4 дни акции так само шмат что зробили. Это был вельми моцный крок, цяжкий крок для того, как люди переконались, что может быть вольная Беларусь, что не повинно быть роспачи, не повинно быть плевузгання, а повинны быть люди и словы. Нормальные люди и нормальные белорусские словы. Тому дякую вам великий. Я веру в вас, я веру в Бога, я веру в Беларусь, я веру в белорусскую перемогу. Яна будзе. Бо Кастусь Калиновский сапраўды пайшоў на шибеницу и сказал нам, белорусам, все, что мы мусили почуть. Написал, что не будет лепшей доли для нашего народа, покуль вось гэтые москали над нами будут. И сказал нам, что все ровные мы люди. Сходу черговый раз до нас идут не люди, а лишь я веру в перемогу людей, бо вы мацней, и нашей воли хопить. Бо Беларусь жила, Беларусь живе, Беларусь будет жить. Тому не страждайте Беларуси. Уратуем нашу отчину. Будет нормальная европейская краина. Давайте отпор всем тем, кто плевузгает на Беларусь, кто плевузгает на белорусов. Бо только в этом есть наша сила. В том, что мы нация, в том, что мы белорусы, в том, что наша краина Беларусь. Незалежная европейская Беларусь, в якой в столице нашей краине Менску, тут будет стоять помник Кастусю Калиновскому. Я в это веру. Живе Беларусь! В'ячеслав Сівчик, лідер руху «Разом», промовляв на мітингу супроть інтеграції Росії і Білорусі. Мітинг протягується. Я Галина Бакунчик. Зараз передаю слово моїй колежанці Катерині Андрієвій. Катерина Переласка. Дякую вялікі, Галіна. Я нагадаю нашим гледачам, якія, магчыма, толькі што далучыліся да прагляду трансляцыі, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе адбываецца акцыя супраць інтэграцыі. Для того, как передавать им передачи. Калі ласка, вось у мяне за спиной неподалеку. Павел Севярынец патлумачыў, што Малады фронт збірае грошы, каб перадаць перадачы для Дзяніса Урбановича і для Максима Вінярскага, таксама Яўгена Фнагеля. Спавядзіце, калі ласка, для чаго вы вось гэтыя грошы збіраеце? На перадачы, так? Ну, да, мы собираем эти гроши для наших лосов, которые сейчас за кратами, которые сейчас на ЕВС. И, естественно, мы уже передали 2 передачи на данный момент. И будем передавать уже во вторник следующие передачи. Ну и самое главное, чтобы мы были как белорусы солидарными с нашими ребятами, которые борются, как и все остальные граждане, незалежные с нашей краины. Дякую. Скажите, калі ласка, атрымліваецца, калі яны выйдуць за кратаў? Как нам сказали при передаче, то, что их, скорее всего, будут выпускать уже 2 января с 10 часов утра. Толькі ў новым годзе, атрымліваецца, выйдуць яны, і сапраўды нам вось патлумачыў маладафронтавец Віталь Трыгубаў, што збірае грошы на перадачы тым, хто знаходзіцца цяпер на адбывае адміністратыўны арышт. Было бы день выйти на оборону своей краины. Но после Нового года мы можем проснуться уже в оккупованной краине. Поэтому сочите за информацией
распаўсюджвайце эту інфармацыю і рыхтуемся да абароны. Таму што гэтыя людзі могуць зрабіць все, што заўгодна. Все на абароне нашай дзяржавы. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, давайте мы зараз возьмем свае далоні. Сегодня не так холодно, плюсовая температура. И давайте попробуем зробить гучно. Не за! Павел Севярынец заклікае людзей гукаць незалежнасць. Я нагадаю, што сёння ўдзельнікаў гэтай акцыі сабралася трошкі меней. Некалькі сотняў тут ёсць, але вось паводле прыкладных падлікаў гэта не больш за 2, максімум 3 сотні чалавек, а ўчора было 1600. Вось пра такую лічбу ўжо сёння не даводзіцца казаць. Дорогие сябры, зараз у нас вольный микрофон. И я рады вам сказать, что тут не только Минчуки. Тут есть люди з усіх кутков Беларуси. Павел Севярынец абвесціў вольны мікрафон, і ён нагадаў, што людзі прыехалі з рэгіёна, у людзей не толькі тут з Менску. Так было і ўчора таксама. Гэтай акцыі збіраюць і рэгіёны, не толькі Менчукоў. Давайте паслухаем, што кажа гэты спадар. Ад самого пачатку мае крымінальны характар. Пра гэта гучала і пра гэта не трэба забываць. Але праблема ў тым, што шмат хто з беларусаў яшчэ верыць у нейкую эканамічную інтэграцыю, у нейкія даброты, якія быццам бы дасць гэта інтэграцыя. Што такое інтэграцыя? Інтэграцыя – это аб'яднанне нейкіх частак чагосьці ў адно цэлае. Таму ўсе размовы пра тое, што будзе эканамічная інтэграцыя, две дзяржавы ў нейкім саюзе, гэта ўсё неправда. І не трэба верыць. Яшчэ праблема ў тым, што шмат хто не хоча разумець гэта. Таму я паўтараю кожнаму беларусу, кожны, хто тут прысутнічае, дапамажыце адкрыць вочы на тое, што адбываецца. Трэба, каб кожны з нас усвядоміў гэта, каб усвядоміў усю крымінальшчыну, якая творыцца на нашых вачах, і зрабіць усё, каб гэтага не дапусціць. Таму распаўсюджвайце інфармацыю. Сайт «Беларуская солидарность», іншыя сайты. Расплюшчвайце вочы сваім знаёмым, сваякам, незнаёмым, але разумным людзям, которых яшчэ ёсць мазгі ў галаве, а не вата, як у некаторых з нас. Інтэграцыя не павінна быць. Гэта падман. Таму я ўпэўнены, мы здолеем перамагчы гэтую навалу і будзем жыць у вольнай Беларусі. Жыве Беларусь! Пакуль працягваюцца прамовы на мітынгу, вось вольны мікрафон, абвешчаны Паўлам Севярынцам, працягваецца. І прадстаўнік руху за свабоду з Салігорску цяпер прамаўляе. В 509 годзе до нашей эры у старажытным Рыме народ Рыма выгнаў цара Тарквінія Ганарлівага. Узнікла новая форма кіравання дзяржавай рэспубліка, што з латыні значыць агульная справа. Ну якая у нас сёння агульная справа з Лідзіяй Ярмошынай, з гэтай вертыкалью, з міліцыяй, з супрацоўнікамі КДБ? Мы подзелены, мы не выбираем сегодня уладу. Але тым не менш, я звяртаюся гаспадара Лукашэнкі. Як вы любіце, калі вас называюць первым президентом Республики Беларусь? Няўжо вы правда хочаце, каб до вашага тытулу дадалася яшчэ одна літара, літара П, первый и последний президент Республики Беларусь? Ды не паўзіце вы на коленях у гэтую Москву. Гэта ганебна, гэта сорамна. Эмацыйна прамаўляе прадстаўнік руху за свабоду. Людзі яму апладысменты, можна чуваць такую рэакцыю людзей. Гэта выклікае прамова. Выбор, каб стаць сусветным злом.
І ми опинулися в вельми складаній ситуації. Але, коли вже так сталося, у нас є наша країна. Спокон веков нам засталася спадщина. Є те, що нас об'єднує. Наша земля, наша історія, наша культура, наша мова. І я готов стати навіть побач з Лукашенком, побач з гэтими його помагатими. Нам треба разом боронити країну. Я не розумію, чому сьогодні нема тут патріотів, БРСМівців. Я звертаюся до тих людей, які лічать себе народними обранниками, так звані депутати Палати представників. Не буде Білорусі, ви станете сміттям, ви станете ганьбою Білорусі, тому ви сьогодні повинні бути тут разом з нами. Емоційна така промова у представника руху за свободу. А тим часом ми поговоримо з людьми, з іншими удзельниками цієї акції на Костричинській площі. Стратим країну, стратим будучиню. Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, коли ласка, ваши ўражанні ад сённяшняй акцыі? Чаму людзей выйшла менш, чым было учора? Ну, мы яшчэ толькі падышлі, таму як бы складана ацаніць сітуацыю, але магчыма, калі чыста ацэньваць арганізацыйна, складана вот такія штодзённыя акцыі рабіць, і калі яна ёсць, то трэба большая арганізацыя, напэўна, ўсяго працэсу, якая, на жаль, пакуль адсутнічае, але важны сам факт, што людзі ўсё роўна выходзяць, і гэта працягваецца, і ёсць вось гэтае выказванне. Дякую вялікі вам. Скажите, калі ласка, чаму інтэграцыя вось для вас гэта такі непрымальны варыянт, і вы выйшлі пратэставаць супраць яе? Я нават не ведаю, што адказаць, но я, па-першае, проста падтрымліваю гэты рух, таму што я ўсё сваё жыццё пражыла пры Лукашэнкі, і гэта для мяне, канешне, сумна і непрыемна, і я не хачу губляць незалежную краіну, якой я нарадзілася, я хачу, каб Беларусь квітнела. Дякую вялікі. Добрый день. Скажите, калі ласка, ці вы выходзілі на акцыі супраць інтэграцыі раней, у папярэднія дні? 7-го выходзіў, так. І вось параўнайце з тым, што бачыце сёння. У якім сэнсе, што параўнаць? Чым адрозніваецца сённяшняя акцыя? Чаго, магчыма, не хапае? Якія адрозненні паміж імі? Усё тое самае, фактычна. Можа, толькі што дэпутаты незалежнасці тады не ўсе былі, не так, як сёння. Скажите, а што вось кажуць вашыя знаёмыя і сябры пра інтэграцыю, як яны ставяцца да яе? У Менску вельмі многія людзі незадаволены, это дакладна, і я думаю, што нават са зброяй будуць абараняць нашу краіну. Вельмі многа незадаволеных. А вось вы асабіста якім чынам гатовыя, напрыклад, калі адбудзецца? Сродкамі. Згодна з Канстытуцыяй усімі сродкамі. Дякую. Добрый день. Добрый. Скажите, калі ласка, что вас вывело на площадь сегодня? Сказать свое «не». Любой выход на площадь, любой митинг, это значит какое-то «нет», чтобы нас услышали. Чему не? Чему не интеграция? Это война, нас продают, нам ничего не отвечают, мы ничего не знаем. Просто против власти, которая диктатуры. Для вас гэта не толькі мітинг супраць інтэграцыі, але яшчэ і супраць дзеючай улады. Потому что все от Лукашенко идет. Все наши проблемы только от него. Он захватил власть, мы не имеем своего слова. Я думаю, такие вопросы интеграции каких-то карт должен весь народ решать, а не он лично. А вось прэм'ер Румас абяцаў, што будзе апублікаваны змест гэтых дарожных мапаў. І ён не быў апублікаваны. Якое стаўленне ў народа да гэтага? Нас все время обманывают. Мы не верим никому, ничему. Мы кучу обещаний слышали, а ответов нету, недоверия, ничего. Эту власть надо менять. Мы должны брать все в свои руки, все менять. Нас поставили раком, согнули, и еще просят прогнуться дальше. Дальше будет уже рабство. Мы не имеем права сюда даже выходить. Нас ходят, предупреждают.
пугают, присылают бумаги, звонки начались, были вы на площади, не были вы на площади. Вас выкликали у милицию? Нет, кому-то просто звонили участковые и предупреждали. Были вы 7-8, значит 20-го не идите. Культурно все было. Ну, запугивание, штрафы людям приходят. Дякую вялікі за меркаванне, дзякуй за каментар. Людзі скандуюць «Далучайся», і тым часам прыкладна больш за 200 чалавек тут, аднак гэта менш, чым было учора. Учора сабраліся 1600 чалавек, а сёння вось столькі, і пакуль што працягваецца мітынг, працягваюцца прамовы на прыступках Палацу Рэспублікі, а мы працягнем гаварыць з людзьмі, якія таксама сёння прыйшлі сюды паўдзельнічаць і слухаюць гэтыя прамовы. Добрый дзень, тэлеканал Белсад. Скажите, калі ласка, вось калі ўсё ж будзе падпісаная гэтая інтэграцыйная праграма, вашыя дзеянні, ну як вы да гэтага паставіцеся? Будем змагацца. Якім чынам? Паглядзім ужо па абстаноўке. З якім чынам умеюць змагацца беларусы, Ну, на ваш погляд? Выходзіць вот на плошчу, нема ж нікога, мала народу. Трэба выходзіць, 100 000 выйдзе, все стане на сваё месца. 200 000. І цяжка говорити. Дякую вялікі. До речі, варта адзначыць, што збіраліся і прыхільнікі інтэграцыі правесці сваю акцыю тут. Учора з 12 до 13 мусіла яна адбывацца, аднак, тым не менш, на гэту акцыю ніхто не прыйшоў. І тут былі о 12 гадзіне толькі журналісты, а акцыі за інтэграцыю не адбылося. Адзінае, што вось мы сустрэлі учора аднаго прыхільніка Саюзу з Расіяй, які выказаў сваю думку ў нашым эфіры. Ну, а таксама і сёння чалавек, які дагэтуль, дарэчы, працягвае стаяць на прыступках, які выступае за Саюз з Расіяй. Ну, яму ніхто не перашкаджае, ніякіх канфліктаў выразных з ім не адбывалася. Дарэчы, і канфліктаў з міліцыяй тут не было, хаця супрацоўнікі ў цывільным і прысутнічаюць і вядуць здымку аператыўную, аднак без затрыманняў, без адкрытых канфліктаў. Сённяшнюю акцыю, я нагадаю, праводзіць Павел Северынец і дэпутаты незалежнасці, тыя дэпутаты Верхоўнага Савету 12-го склікання. Юрась Беленькі, Алесь Чахольскі, гэтыя людзі прамаўлялі ўжо з прыступкаў, ну і будуць працягваць яшчэ свае прамовы. Пакуль невядомы далейшы сцэнар, невядома, ці ўсё ж адбудзецца шэсце, якое ўжо стала такой традыцыяй для Мінску. Акцыя гэтая адбываецца ў чацвёрты раз, 7 і 8 снежня і 20 снежня былі папярэднія. Информацию о том, что реально происходит в стране, а информацию о том, что происходит в России, в той стране, с которой мы интегрируемся. Ведь после интеграции их проблемы придут... Добрый день. Добрый день. Телеканал Белсад. Можно з вами поговорить, калі ласка. Скажите, чаму вы вырашылі выйсці на акцию? Чаму вы вырашылі паўдзельнічаць у ёй сёння? Потому что невозможно уже сидеть дома, отсиживаться и ничего не делать. Вчера вы таксама были? Нет, вчера у меня не получилось, я решила прийти сегодня. Скажите, а что ваши ровесники и ваши сябры кажуць на эту тему? Ці вы абмяркоўваеце з імі? Я говорила несколько раз, но у них нет какой-то яркой позиции на этот счет. Вот, поэтому сегодня я одна. Как ваши близкие ставятся до того, что вы выходите на несанкционованную акцию? Они не знают. Почему вы не сказали? Ну, потому что у них немного другие политические взгляды, вот. Они прихильники интеграции? Нет, они не за интеграцию, но мы не разговариваем на политические темы. Добра, дзякуй. А вось вы вырашылі выйсці. Дарэчы, шмат моладзі. Моладзь і учора была, і ўвогуле на традыцыйна гэтыя акцыі наведвае. Скажыце, калі ласка, а ці ёсць сярод вашых знаёмых прыхільнікі інтэграцыі? Нет, нема. Ніводнага не ведаю.
Что вы думаете про человека, які вось там на прыступках Палацу Рэспублікі стаіць з плакатам Саюзу з Расіяй быць, то бок у яго такое меркаванне? Мабыць, нехта ў нашай краіне ёсць, хто жадае інтэгрыравацца, но я не думаю, што гэта много количество людзей. Глядзіце, тут нават не 1000 і не 1500, як учора, праціўнікаў інтэграцыі выйшла значна менш сёння. Чаму? Ну, я думаю, что это как у людей такой выработанный бойкот, который за 25 лет сложился. Люди бойкотуют выборы, и люди это уже как бы на внутреннем уровне, они просто любые действия бойкотуют. Да, я думаю, что это так, как бы. Ну, это мое личное мнение. Асабіста вы чаму вырашылі прыйсці? Потому что я неравнодушный. Да. Интеграция с Россией для вас это что? Что она принесет, как вы думаете? Но если это интеграция как объединение двух стран, как бы в одно государство, я этого против. Я как бы за развитие экономических отношений между Беларусью и Россией, то есть то же самое, как и с Евросоюзом, с Украиной. Но Беларусь должна остаться независимой. Да. Великий за ваше меркование. Добрый день. Скажите, калі ласка, ці ёсць сярод ваших знаёмых сяброў прыхільнікі інтэграцыі з Расіяй? Я не ведаю таких. Таких не ведаю. Так что я лічу, что гэта... Просто люди не могли прийти. Мне вось я так само хотела сказать, что я уже, бабуля, и тому я просто здзіўляюся, нават абураюся, что сюды не прыйшлі бабулі. Матулі можа баяцца згубіць працу, а бабулі павінны былі быць тут. Таму што Расія гэта заўсёды агрэсар, заўсёды вайна. Няўжо было мала нам Афгану? Вот маё пакаленне, столькі людзей, столькі хлопцаў прыйшло ў трунах, груз 200. Чаму яны не ведаюць хіба такое, што ізноў можа паўтарыцца? Гэта ж паўторыцца. І таму я вельмі здзіўляюся і іх заклікаю, бабулі, прыйдзіце сюды, скажыце не, саюзу з Расіяй ніяк не можа быць. Асабліва, а ваенны саюз абавязкова пацягнецца сюды, абавязкова. Я не ведаю, як эканамічны, але нашы хлопцы пойдуць за мяса, пушачным мясам пойдуць. Вельмі шкада, вельмі. Вас зовут? Алла. Алла Петровна. Алла, дякую. Алла Петровна, дякую вялікі за ваш каментар, дякую за меркаванне. А тым часам мы бачым, што адбываецца тут нешта цікавае, ёсць вялікі плакат «Незалежнасць гэта». Распавядзіце, калі ласка, што тут адбываецца, што людзі пішуць? Плакат вольны. Вольны плакат. Думкі людзей наконт таго, што такое незалежнасць. Як ведаеце, голас народа, што ли? Такое. Вось тут напишу «Незалежнасць». Гэта я. Гэта я. Это субъективно. Незалежнасць гэта я. Дякую вам. Вось такі цікавы плакат. Давайте паглядзім, што яшчэ людзі тут пісалі. Незалежнасць гэта свабода, бачым напісана. Бачым, калі няма саюзу з агрэсарам, гэта жыццё, будучыня, гонар і годнасць. Хтосьці проста напісаў «Жыве Беларусь». Самім вырашаць сваё жыццё. Воля, шчасце. Беларусь павінна быць свабоднай. Просто за незалежнасць. То бок людзі нават часам ужо просто свае думкі выказвалі, так? А гэта вам такая ідэя прыйшла? Каму? Хто прыдумаў? Я прыдумаў. Гэта моя ідэя. Як людзі рэагуюць? Дапісваюць, як бачыце, указваюць свае думкі. Некаторыя адмаўляюцца на шкоду, але больш все ж таки дапісваюць. І людзям падабаецца, не в большасці. Хаваеце гэты плакат на ўсё жыццё? Безумоўна, безумоўна. Скажыце, калі ласка, чаму вы ўвогуле вырашылі выходзіць і ўдзельнічаць у гэтых пратэстах? Гэта такое пытанне вельмі абшырнае, таму я ў пару словах на шкоду не смогу на яго адказаць. У агульным у падтрымку акцыі супраць інтэграцыі з Расіі. Гэта як у агульным, калі казаць. Дякую вялікі. Вось малады чалавек з такім крэатыўным плакатам, з такой крэатыўнай ідэяй прыйшоў сюды. Гэта вольны плакат, дзе усе ахвотныя пісалі, што яны лічаць незалежнасцю для сябе. Такі суб'ектыўны погляд.
Бачым таксама спадарню з самаробным плакатам. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Дазвольце, калі ласка, вас распытаць пра ваш плакат, пра ягоны сэнс. А сэнс напісаны вон расійскіх акупантаў. Нам не трэба ніякай інтэграцыі, мы незалежная дзяржава, мы павінны жыць у незалежнай свабоднай краіне. Расія хай жыве сабе, а нам не патрэбны бандыцкі рэжым расійскі. Ведаеце, нават просто это ж будзе жах тады, калі это так адбудзецца. Нам трэба, каб наша незалежнасць, нашы дэпутаты у 91-м годзе здабылі гэту незалежнасць вялікімі цяжкасцямі, і мы яе абараняем тут. Вот таму ніякай акупацыі. У нас ніводнай школы ўжо няма беларускай, ніводнага садка няма. Паглядзіце, дзеці вучацца на чужой рускім языке. Ну, это же оккупация, натуральная оккупация. Ці вы не так лічыце? Дзякую вялікі за ваше меркаванне. Добрый день. Добрый день. Скажите, калі ласка, что вы думаете про тое, что учора никто не пришел на акцию за интеграцию з Россией? Нічого. Чому так адбылося? Вось 1600 чалавек былі учора супраць, а за не было нікога, хаця акцыя абяшчалася такая. Я не даю інтэрв'ю. Не даеце інтэрв'ю? На вялікую шкоду. Ну добра, гэта таксама кожны вырашае для сябе, кожны вырашае, ці гаварыць журналістамі ці не. Ну, то мы распытаем хлопцаў. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. У нас да вас такое пытанне. Як вам падаецца, чаму учора ніхто не прыйшоў на акцыю за інтэграцыю? Потому что шчыра ніхто не падтрымлівае інтэграцыю, толькі хворыя людзі, по-моему, могуць падтрымліваць інтэграцыю. Чаму вы так думаеце? Болеюць за сваю краіну. Як можна прадаць сваю краіну, аб'яднацца так з братам, але ж ёсць і украінцы, і палякі, і літоўцы, ну все таксама нашы браты. З братам трэба жыць у розных кватэрах. Это блага, калі ты жывеш у адной кватэры з сваім братам. Ну, вось так. Якімі павінны быць стасункі вось паміж Расіяй і Беларусю? Як яны павінны выглядаць? Ну, не ведаю. Добрасаседскія стасункі. Мы два зусім розныя народы. Трэба гандляваць, так, у нас агульная мяжа, трэба змагацца з нейкімі там благімі рэчамі, але, ну, дакладна не жыць у адной кватэры. Але вы скажете, што інтэграцыя толькі эканамічная, што там толькі агульная мытня, агульны падатковы кодекс. Ну, на самай справе інтэграцыя эканамічна ўжо адбылася. Гэта ўжо пройдзены этап. Цяпер ўжо ідзе як бы інтэграцыя палітычная, а не эканамічная. Эканамічна мы ўжо вельмі моцна залежныя ад Расіі. Ад гэтага, наоборот, трэба неяк аддаляцца, а мы ўсё і больш залазім у гэта. Вы выйшлі на плошчу. Ну, так, а што рабіць? Дзякую вялікі, як вас завуць? Юрый. Дзякую, Юрый. Давайте падыдзем да маладзёнаў з цікавымі таксама плакатамі. Добрый дзень. Добрый дзень. Давайте вы нам распавядзіце, што гэта за такі плакат і што ён значыць, таму што нібыта два твары вядомыя адразу ў адным. Чаму так? Гэты плакат адлюстроўвае усю сутнасць маскалей. Не простых расейцаў, а пераважна маскалей, якія забіваюць людзей, якія купуюць гэтыя зялёныя чалавечкі. Зрабіўшы гэты плакат, я вырашыў тое, што патрэбна ваяваць за сваю незалежнасць. Ваяваць? Ну, ваяваць, выхадзіць на плошчу, на нейкія мітынгі. Вось, таму я здесь. Дзякуй вялікі. Для наших глядачоў я нагадаю, што знаходзімся мы на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе адбываецца пратэст супраць інтэграцыі з Расіяй. Тут сабраліся некалькі сотняў чалавек, прыкладна 200 цяпер. Хтосьці сыходзіць, хтосьці падыходзіць, людзі паміж сабой камунікуюць таксама, размаўляюць, абменьваюцца думкамі.
Ну і мы працягнем з імі гаварыць, а потым абавязкова паслухаем прамоўцаў, таму што на прыступках адбываецца гэтым часам мітынг. Добрый дзень, тэлеканал Белсад. Скажыце, калі ласка, ці ёсць сярод вашых знаёмых прыхільнікі інтэграцыі? Не, няма. Тут чалавек стаіць з плакатам, так, вось вы бачыце хіба, дзе напісана саюзу дзяржаваў быць. Што вы думаеце вось пра такія настроі ў грамадстве? Мы зараз размаўлялі наконт гэтага чалавека якраз. Мы лічым, мабыць, гэта сапраўды яго жаданне, але, мабыць, яму заплацілі грошы за гэта. У Расіі моцная прапаганда, таму все можа быць. Добра, а вось скажыце, чаму для вас інтэграцыя гэта зло? Чаму вы выйшлі пратэставаць супраць яе? Я лічу, што Расія гэта не та краіна, з якой трэба інтэгрыравацца. Я лічу, што нам трэба узмацніць нашу эканоміку самім і рабіцца еўрапейскай краінай сапраўды і не іскаць выйсці ў нейкіх крэдытах. І таксама я лічу, што нафта сыходзіць і вельмі скора цывілізованыя краіны адмовяцца ад нафты і перайдуць на іншыя істочнікі энергіі. Таму я лічу, што прадаваць нашу незалежнасць за нафту гэта глупства і гэта здрада, і я не падтрымліваю гэта рашэнне. Дзякуй за ваше меркаванне. Скажыце, калі ласка, чаму сёння няма 1000 чалавек? Чаму няма 1500, як было учора? З чым гэта звязана? Ну, у мяне, напрыклад, сяброўка казала, яна была ўчора і кажа, што навошта выходзіць вось сёння, калі нічога не падпісалі, гэта ўжо занадта. Але ж, калі не падпісалі, значыць, яшчэ падпішуць. Мне здаецца, людзей такім чынам ці падманулі, ці зрабілі выгляд, што ўсё спакойна, ўжо можна супакайвацца, пра ўсё забываць, а калі падпішуць, ужо будзе для ўсіх нібыта навіной нейкай. Трэба разумець, што гэта проста адкладзена, і сама гэта саюзная дамова, яна як міна запаволенага дзеяння. Все роўна трэба яе, пакуль яе не адменяць, пакуль не будзе ўсё гэта скасаванае, трэба выходзіць, трэба за гэта змагацца. Скажыце, калі ласка, а вось калі ўсё ж будзе падпісаная гэтая праграма і нейкія наступствы для звычайных людзей таксама будуць адчувацца, аб'яднанне з Расіяй будзе адчувацца, што вы будзеце рабіць у сваім жыцці? Магчыма, вы з'едзеце з Беларусі ў такім разе? Калі шчыра, з'язджаць бы не хацелася, трэба змагацца. В любым выпадку трэба змагацца, а як? Будзем бачыць. Пакуль што вы тут? Пакуль тут. Дзякуй. Як вас завуць? Алесь. Дзякуй, Алесь, а вас? Марыя. Дзякуй вялікі, Марыя. Вось такія сімпатычныя маладыя людзі, пагаварылі з імі. Давайце паслухаем, што тым часам кажуць прамоўцы. Дарэчы, тым часам, пакуль тут адбываецца акцыя праціўнікаў інтэграцыі, Лукашенка гуляе ў хакей. Вось такая навіна. Ягоная хакейная каманда атрымала 4-ю перамогу запар у рэспубліканскіх спаборніцтвах. Вось кожны сёння заняты сваёй справаю. Гэтыя людзі выйшлі пратэставаць, а кіраўнік дзяржавы вярнуўся з Санкт-Петербургу, дзе ўчора ўдзельнічаў у саміце ЕС і адразу пачаў гуляць у хоккей. Вось такая навіна. Каждую неделю это глупо, нужны и другие возможности. Часто промоутеры выказывают свое меркование про формат акции. А так люди не будут меньше, люди будут приходить каждый раз. Устраивается ночный пикет, опять же, информируют людей там, и так далее. А так каждую неделю... Вот что я хотел сказать. Дякую велике, дякую молоді. Так, і зараз слово має один з активних організаторів і тих, хто підтримував інформаційні акції за незалежність, чоловік, який відсидів уже кілька разів сутки за незалежність. Гэтый чоловік, блогер Шерry Кот Зміцер Козлов з Ворші. Блогер Зміцер Козлов з Ворші, відомий як Шерry Кот.
промаўляе на мітынгу на прыступках Палацу Рэспублікі. Когда что-то поменяется, когда что-то будем делать. На это можно ответить только одно. Тогда, когда вот здесь я увижу не несколько сотен, а несколько тысяч, несколько сотен тысяч человек, когда они оторвут свои жопы с диванов, извините за выражение, и станут здесь, они будут говорить: оппозиция, спасите нас, Северинин, Сивчик, что-нибудь сделайте. А сами что? Вот сейчас люди, идет стрим, смотрят чат и говорят: давайте, когда вы Майдан устроите, поставьте палатки там, давайте идите на штурм. А сами сидят и чипсы похрустывают сейчас на диване под пивко. Вот когда выйдет всего 3,5%, достаточно 3,5%, чтобы любой режим самый авторитарный изменился. Для Беларуси это всего 300 тысяч. Причем не только здесь, а по всей стране. Поэтому необходимо организовывать группы в городах, организовывать подобные мероприятия там, а не только здесь. Должно быть децентрализованное движение. И иначе у нас все повторяется, все приходят сюда, собираются там 5-10 тысяч. Потом люди похлопали, спели и разошлись. Необходимо, вот будет проходить совещание 26-го, новые формы протеста, будут решать, что как делать. Но самое главное — это поддержка народа. Потому что многие думают, что оппозиция, именно вот системная оппозиция спасет. Выйдет несколько десятков, сотен активистов, и вот они изменят все. А мы остальные десятки, сотни тысяч будем лежать на диване, и все само как-то произойдет. До тех пор, пока народ будет так думать, неважно, кто будет, Лукашенко, Путин какой-то, все будет одно и то же. Пока народ не возьмет власть в свои руки, пока народ не будет контролировать своих избранников, депутатов, президентов, все будет оставаться одинаково, потому что какого человека не избрали, он придет, он будет все равно наводить свои там порядки. Без контроля над властью ничего не изменится. Спасибо. Дякую велике. Живе Білорусь! Живе! Іриночку, дорогі сябри, зараз перед тим, як ми завершимо, тут з'являються все нові і нові виступовці. Давайте так, опошние 3 чоловіки у нас виступають. Спадар Хведер, будь ласка. Добрый день. Мир Гилевич в 2007 году написал верш, когда Россия подняла цены про нафту и газ. Пакуль працягваецца вольны мікрафон, абвешчаны Паўлам У Северынцам. народе, у конторы люд собрался. Мужики, кабеты, и такие кригвалт узнявся, хоть принось портреты. Усходилися, аж надто. А что за причина? Что у меня дома газ и нафта, у бяде айчина. Лысый дед ускочив с кресла, да як чмыхне в усы, з нас по стольки дать. Читаюць вершы. Мы все ж белорусские. Мы еще не залетели на живой копейце. Обобрать нас захотели хитруны российцы. Дык не удастся. Они шклянки дорожей не купим. Треба пойдем у землянки, от своего не вступим. Треба ночью будем с краном нафточку пялёхать. Белорусских партизанов им не заполовать. Черт сервак тут весе бабку. Дед, ты надто храбр. Як не зробить нам послабку, ой, подщемить жабри. Каб у дурнях не зацаться, треба бачи хрустай, ласки з маски добиваться просьбой, а не грозьбой. Киньте нас-то, узловався еще болей лысый, где на тых напал нарвався, гіцель гладкописый. Коли мало будет наш партизанских дел, у резерве есть инакши, спросом болезнь на зейны. Мы на тыдні 6 уроков родной мовы зробим. І всю эту юмороку назавсёды зробим. О, я тут з тобою згодна, закричала Наста. Буде влада мови родной, буде газ і нафта. От тоді ми будем самі весь рай у домі. Будем жити з господарами у щасливій долі. Дякую велике, дякую Нілу Гілевичу, дякую спадару Хведеру. Коли ласка, Ігор! Вітаю, шановне господарство. Хочу вам нагадать, что белорусы заўсёды ў сваёй гісторыі перамагалі не колькасцю, не масай, а інтэлектам, перамагалі сваім мужным духам. Узгадайце бітву под Грунвальдам, узгадайце бітву под Воршай, калі мы малымі сіламі перамаглі нашмат большую арду, якая прыйшла до сходу. Узгадайце слуцкі збройны чын, калі мы змагаліся супраць арды, супраць цэлай арміі, мужна, адважна. Асабліва хочу звярнуцца да моладзі. Узгадайце наших герояў, паглядзіце, паўстанцы Каліноўскага,
им было по 20, по 30 год. Это были сапраўдныя герои. Поглядите на урад БНР. Там присутнічали люди по 20, по 30 год. Згадайте 91 год, калі менш за 10% наших демократичних патріотів у парламенті домоглися признання незалежності Білорусі. Їм так само було по 30 год. Тому пам'ятаємо, що за нами правда. Тому ми переможемо не масою, а менавіта нашою силою у правді. Пам'ятаємо це. Перемога буде за нами. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Дякую. Гэта быў вольны мікрафон на прыступках Палацу Рэспублікі на Кастрычніцкай плошчы. Гэта апошні прамоўца ў вольным мікрафоне. То давайте паслухаем яго. Достанецца мне мікрафон. Я прачуваў, што тут будзе поўная плошча, што гэтай чужой музыкі не будзе. Коротко ехал и написал себе верш. Я с папетки почитаю. Страх. Поднимите руку, кто боится. Я звернулся до громады, а ни одной руки, як быццам, не знайшоў у натоўпе. Тады я сказал, что ж, инакш запытаю, кто боится тут за себе. Бачу, снова ситуация тая ж. Только сяги, тестушки, а лбе. Вы, бесстрашные, откажите, кто боится за Беларусь. Приколосся в шумливом жите, столько пырснуло в гору рук. Обороним Беларусь! Живя Беларусь! Живя Беларусь! Живя Беларусь! Дякую великий, Микола Трофимчук. Дорогие сябры, ну у нас никак не заканчивается черга на вольный микрофон. Давайте уже зусім апошний выступ с Спадар Мирон. Живе Беларусь! Я являюсь громадянином Российской Федерации. Русский человек... Человек з России, якого зовут Мирон, промовляє тепер подчас мітингу на Кастрычніцкай площі. Давайте послухаем, что каже этот человек из России. Ничего общего с исторической Россией. Это нужно себе добро усведомливать. И когда мы говорим объятно не с Россией, мы тем самым даем козырь в руки многим и многим добрым и честным, но не очень искушенным в политике людям, которые действительно думают, что собирается российская земля, что Путин это патриот, который собирает русские земли, как он собирал Крым, отдавая 200 тысяч километров квадратных китайцам и так далее. На самом деле отбывается нечто иншее, чем все думают и размышляют о чем. Не объединение с Россией, а объединение с пархатой кодлой, присвоившей себе право выступать от имени исторической России. Это не русская земля уже больше 100 лет. Поэтому любой, кто выступает за свою страну, будь то Беларусь или Украина, в данных исторических условиях, любой русский человек, если он русский, а не россиянин тупой, подверженный пропаганде, он будет выступать за Беларусь, за Украину. Тут, конечно, есть свои нюансы. Я, например, тоже могу там и покритиковать что-то, да, сказать, что, например, ориентировка чисто на ЕС, мое личное мнение, тоже это не вариант, потому что нужно протестовать за. Должна быть конструктивная программа, а не просто Лукашенко геть и все наладится. Так не будет. Вот. Треба робить программы, свои какие-то платформы, и тогда это все у нас будет что-то получаться. Но сначала мы должны добиться консолидации. Консолидации общества и власти. А Россия здесь вообще ни при чем, потому что Россия умерла в 1917 году.
А сегодня мы видим, как банда, узурпировавшая власть, пытается присоединить к себе чужое государство. И еще хочу сказать, что нынешние улады, понятно, что вы все относитесь к ним плохо, но я как со стороны смотрю, хуже, чем российская власть, нет ничего. И поэтому на данный момент это наш союзник, батька, как мы говорим. Знаю, что батька никто его не называет, вы уж простите, но я говорю честно. Сегодня он залог белорусской государственности. Все. Дякую. Я извиняюсь, я сказал правду. Калі вось гэты чалавек з Расіі сказаў, што трэба аб'ядноўвацца з Лукашэнкам супраць Пуціна, то некаторыя людзі, удзельнікі, іншыя удзельнікі сталі яму пярэчыць. Гаспадар Павел, ці можна ваш каментар, а магчыма мы потым возьмем каментар у Паўла Северынца, а цяпер ён абвяшчае далейшы сцэнар. Зараз мы дзякуем усім, хто прыйшоў сюды на сустрэчу з дэпутатамі незалежнасці, на сустрэчу з тымі, хто ладзіць гэтыя акцыі. Я падтрымліваю словы, якія тут гучалі. Трэба самаарганізоўвацца паўсюль. Трэба не проста глядзець на Менск, а ладзіць акцыю падтрымку незалежнасці па ўсёй Беларусі, так, як вы можаце. Не бойцеся! Не бойцеся! Не бойтеся, не бойтеся, не бойтеся, не бойтеся, не бойтеся. И памятайте, самое главное, никаких союзов с имперской Россией. И сходишь с этой площади, раз тут звучало уже так шмат вершов, памятайте 4 радки великой Ларисы Гениуш. Одиной метой не зракуся, и сердце мне не задрожить. Як жить, дык жить для Беларусі, а без яе зусім не жить. Беларусь передусім! Арганізатары падзякавалі тым людзям, якія сабраліся сёння тут на Гаспадарскай плошчы. Напрыканцы, па добрай беларускай хрысціянскай традыцыі, мы спяваем наш нацыянальны гімн «Магутны Божа». Могутный Боже, владарцу светов, великих солнцев и сердц малых, над Белорусей тихой и ветлой, промень свое. Дай спору працы утёмной шерой, на хлеб штодзённый народный край. Повагу, силу и величь веры у нашу правду пришлой дай. Уродливость житнёвым нива, учинкам нашим пошли в молот. Зраби свободной, зраби бесчастливой краину нашу и наш народ. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу И наш народ. Живе! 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 Вечно живе! Дякую, Вікі. Дорогі сябри, у кого возникнуть проблеми, до кого будуть телефонувати, запрошати на гутурки, обов'язково повідомляйте нам, організаторам. Правооборонці готові оказати допомогу всім. Ніхто не застанеться без підтримки.
Калі вы будете организовывать акцию у себе, мы сможем вам допомогчи, звертайтеся, калі ласка. И памятайте, в любой момент может быть вядомая дата наступных сустрэчаў Путина и Лукашенко и наступная дата протестов. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Павел Севярынец адзначыў, што будуць сачыць арганізатары пратэстаў за датамі далейшых перамоваў паміж Александром Лукашенком да Владимиром Путиным пра далейшыя інтэграцыйныя перамовы. Ну і у адпаведнасці з гэтым будуць далейшыя пратэсты ладзіць. І таксама будуць далей працаваць над планам дэмакратычных рухаў, калі ласка, падыходзьце. Дякуй. Жыве Беларусь! Далей працаваць у межах кампаніі па абароне незалежнасці. Гаспадар Павел, можна, калі ласка, папрасіць ваш кароткі каментар, вынік, як вы ацэньваеце вось тыя высілкі, якія былі прыкладзены арганізатарамі сёння, наколькі гэта эфектыўна было сёння, ці вы задаволеныя тым, як усё прайшло? Сёння быў адмысловы фармат, не той, які быў 7, 8 і 20. Гэта быў фармат мітынгу. Трэба трымаць інфармацыйную напругу, і таму якраз дэпутаты незалежнасці запрасілі людзей менавіта на мітынг. У прынцыпе, гэта такая нормальная палітычная форма, але я нагадваю, што 26 снежня мы збіраемся для таго, каб распрацоўваць новыя формы пратэсту і удакладняць, удасканальваць тыя акцыі, якія адбываюцца. Як толькі Лукашенко і Путін будуць сустракацца, непазбежна будуць пратэсты. Скажите, калі ласка, ці можна ўжо сказаць прыкладна пра дату будучай акцыі? Ці гэта будзе сёлета, ці гэта хаця б гэты год? Не магу сказаць. Магчыма, пра гэта скажуць Путін ці Лукашенко, магчыма, ўжо не ў гэтым годзе штосьці будзе. Але тут трэба быць гатовымі. Вось таксама гучалі такія меркаванні, што немагчыма трымаць увагу людзей, немагчыма трымаць вось гэты іх парыў выходзіць на вуліцу, калі рабіць вельмі часта гэтыя акцыі. Што вы думаеце пра такую крытыку? В рэальнасці магчыма ўсё. Ёсць акцыі, марафоны, якія працягваюцца кожны дзень. Каб раскруціць такія марафоны, канешне, трэба вельмі шмат высілкаў. Мы зараз робім, што можам, і мы зараз просім людзей падтрымліваць акцыі па ўсёй Беларусі. Я думаю, што ўсё ў абароне незалежнасці толькі пачынаецца. Скажите, калі ласка, вось вам 15 сутак арышту далі. Як вы думаеце, што далей з гэтым будзеце? Вы чакаеце ў бліжэйшы час затрымання, так па вашых адчуваннях? Магчыма, пільнуе міліцыя вас, вы заўважалі такія моманты? У мяне першая версія, што я на выхадзе з плошчы буду затрыманы. Цяпер? Калі не, то будзе яшчэ час, тым ліку падрыхтавацца да наступных пратэстаў. Дзякуй вялікі. Толькі што Павел Севярынец, старшыня БХД, актыўны арганізатар пратэстаў супраць інтэграцыі, падвёў кароткія вынікі, сказаў, што 26 снежня о 12 гадзіне збяруцца арганізатары, каб вызначыць далейшы план дзеяння. Усё гэта будзе залежыць ад даты перамоваў паміж Лукашэнкам і Пуціным. Пастараюцца прымеркаваць пратэсты да гэтых перамоваў. Тым часам я нагадаю, што некалькі сотняў чалавек сабраліся сёння на Кастрычніцкай плошчы, каб пратэставаць супраць аб'яднання з Расіяй. І Павел Севярынец сказаў, што магчыма, ён можа быць затрыманы на выхадзе з плошчы. Будзем сачыць яшчэ за сітуацыяй некаторы час, застаемся тут. Ён так думае, таму што яму прысудзілі 18 снежня 15 сутак арышту адміністратыўнага за арганізацыю гэтых несанкцыянаваных шэсцяў, мітынгаў. Давайте распытаем уражанні людзей ад акцыі, што кажуць удзельнікі, ці спадабалася ім сёння. Выбачайце, калі ласка, што вашу размову спыняю. Мы хочам запытаць вашыя ўражанні ад сённяшняй акцыі. Ці вам спадабалася, ці нечага не хапіла? Мне спадабалася ўсё выступленне, але вельмі сэрца вот так сжимаецца, што мала людзей. Ну, і яшчэ это вот падпісанне. Ну, вера ў мяне ёсць. Канешне, я буду змагацца і буду хадзіць і дапамагаць, чым магу. Але так мяне сёння
болюче закрануло вот это подписание, что думаю, боже мой, я столько людям рассказываю, ну, что вот мы добьемся, да, тем, которые не верят, а навошта, а я все равно, и, конечно, вот, ну, вот это трошки сапсавало, але, ну, люди, вот, которые оказали зусім як и згодны, и вот Марочкин со своей картиной, это я той раз ему на полотне писала, ну и гэты раз написала так само там под портретом. Своє послання, так? Дякую велике. Дякую велике вам за ураження. Гэта Белсад, так, Белсад. І ось тут ми бачимо спадара, які удзельнічаюць, якога мы памятаем яшчэ па 2017 годзе, калі былі пратэсты недармаедаў, яго затрымлівалі брутальна. Нагадайце, калі ласка, ваше імя і прозвішча. Ян Грыб. Так, Ян Грыб. Города Менска. Мяне характарызуюць заўсёды так, паэт і грамадскі дзеяч. Скажыце, калі ласка, вашыя ўражанні ад гэтых акцый? Ужо 4-я акцыя супраць інтэграцыі прайшла ў Менску. Якія пакідае яна ўражанні асабістыя ў вас? Вы ведаеце, я задаволены толькі тым, што ў Беларусі, нягледзячы на наш надта памяркоўны народ, які дажыў да быдлячай пакорлівасці, все-таки ёсць людзі, якія готовы змагацца за незалежнасць нашай краіны усімі сродкамі, у тым ліку і да ўзброенага. Дякую вялікі, дзякуй за меркаванне. Як ваши ўражанні ад акцыі? Ну, было хуже, чем вчера. Чаму? Меньше людей. То есть я ожидал, что будет больше. Я на российском буду размовлять, потому что... Як вам зручней? Добро. Потому что, к сожалению, я не очень уверен в своем знании белорусского языка на 100% полностью. Это вельми дрэнно. Ну, вчера, да, мне сподобалося. Было много людей относительно. Сегодня я ожидал, что будет больше. Шел сюда, думал, будет больше людей. Но когда уже пришел, увидел толпу небольшую, настроение упало. И боевой дух тоже упал. Да. Я ваши, кстати, смотрел трансляции еще раньше. Готовился когда сюда, прежде чем приезжать. Я сам с Новополоцка. Вот готовился. Хотели эфиры Белсату, так? Да, ваши. Вас прям помню, вот, ну, и 7-8 снежня, калі было, выходили тоже, вот. Так, сапраўды, мы тады працавалі з калегамі. Ко мне подойдите, гэта дзяўчына, вот вы подошли. Ну, бачыце, як добра. Але збольшага ўражанне пазітыўнае, станоўчае. Да, збольшага, да, но вот наконт гэтага дня мало людей. Мало. Вельмі мало людей, і гэта дрэнна. Дзякуй за меркаванне, дзякуй вялікі. Бачым, што Павел Севярынец ужо развітваецца з удзельнікамі, і ён нам сказаў, што адчувае, нібыта яго могуць затрымаць, таму што раней яго прасудзілі да 15 сутак арышту, і вось ён цяпер пакідае плошчу. Скажите, калі ласка, чаму вы з ружамі прыйшлі? С ружами возложить интеграции Беларуси с Россией и Лукашенко. Александр Григорьевич, это вам. Простите, хватило только на 2, настолько маленькие зарплаты. Потому что есть такая хорошая мудрость и даже поговорка. Если белорусу отрубить голову, он еще немножечко потерпит. Но нам уже хватит, мы уже больше не можем. За зарплаты в $100, 150, даже за 200 не прожить с такими ценами. Спасибо за топливо, потому что дороже оно, чем в США. Вот. Спасибо за секонд-хенд, который мы носим, на котором мы ездим. Вот. Почему-то милиция ездит на новых джейли, на новых машинах, а наших стариков, наших родителей и наших братьев и сестер возят скорые помощи, которые не то что морально, физически устарели, это просто надо забыть про них, про эти буханки, уазики. Ну как жить? Ну, люди, не бойтесь. Не толькі супраць інтэграцыі вы выходзіце, але і супраць Лукашэнкі. Я супраць больше Лукашенки. Интеграция тут такая палка с двух сторон. Вроде и за, и нет, но я не хочу, чтобы мои дети платили за кредиты, которые брал он на брусчатке, километры квадратные брусчатки, на ледовые дворцы, которые пустые. Когда белорусы голодные, дети вещи им отдают родственники. То есть дети растут в бэушках, в изношенных вещах.
То бок ёсць і сацыяльная заклапочанасць таксама. Выбачайце, калі ласка. Так. Так, чалавек вельмі так эмацыйна выказаў нам сваю незадаволенасць, што не толькі ён супраць інтэграцыі выйшаў на плошу, а і супраць дзеючай улады. А мы сочым за тым, як Павел Севярынец працягвае развітвацца з удзельнікамі акцыі, і паколькі ён нам сказаў, што яго магчыма могуць затрымаць. Раней ён ужо быў арыштаваны на 15 сутак, але не затрыманы, і таму вось бачым, як цяпер ён пакідае плошчу. Скажите, калі ласка, гаспадар Павел, ўсё ж пакуль вось мы сыходзім з плошчы, вы сказалі, што можаце быць затрыманыя, то мы вырашылі прайсціся з вами. Ну, дзякую, все можа быць. Ёсць такое адчуванне, так? Добра, скажыце, ўсё ж чаму сёння было не 1600 чалавек, а значна менш? Чым гэта звязана? Таму што стабільна трымалася вось 1000 і каля 1000 і болей. Тут адразу некалькі прычынаў. Першае, пра гэту акцыю загадзя казалі менш, таму што перамовы былі 20-го. Па-другое, праблема была ў тым, што няма факту. То бок факт перамоваў ёсць, людзі выходзяць. Факту падпісання праграмы няма. І так далей. У рэальнасці гэта абніжае колькасць людзей, ну і акрамя ўсяго іншага, это адмысловы фармат. Мітынг быў запланаваны дэпутатамі незалежнасці загадзя, і это быў такі чыста палітычны фармат, запланаваны загадзя. Не фармат вуліцы, пратэсту, а менавіта фармат палітычнага мітынгу. Вот такое жаданне было ў людзей, якія здабывалі нашу незалежнасць у першым беларускім парламенце. І натуральна, што мы пайшлі на сустрач. Фактычна это акцыя дэпутатаў незалежнасці. Ну, тым фармаце, у якім ён прапаноўваўся, яна, будзем так казаць, атрымалася. У любым разе гэта інфармацыйная нагода, это палітычныя выступы, плюс вольны мікрафон. Вось, вядома, што насамрэч акцыі павінны нарастаць, і насамрэч колькасць людзей на акцыях павінна павялічвацца. Вы чакаеце, што ўсё ж на наступных акцыях будзе вось гэтая адметка ў 1500, яна будзе трымацца? Не, я думаю, што яна будзе і пераадоленая. Я думаю, што людзей будзе шмат, і 1000 людзей будуць выходзіць у абарону незалежнасці. Паўтаруся, пакуль все толькі пачынаецца. Толькі пачынаецца. Дзякуй вялікі. Павел Севярынец нам распавёў нам пра свае ўражанні ад акцыі, пра свае далейшыя планы. Ён заклікаў 26 снежня таксама сваіх паплечнікаў далей вырашаць, што рабіць у межах кампаніі па абароне незалежнасці. Сёння гэта быў не мітынг, сёння гэта было не шэсце, як учора, гэта быў проста мітынг на Кастрычніцкай плошы. Сабраў ён некалькі сотняў чалавек, менш, чым учора, але ўсё ж яны былі. Для нашых гледачоў мы нагадаем, што мы вялі жывы эфір з Кастрычніцкай плошчы, дзе адбывалася акцыя супраць інтэграцыі з Расіяй. Павел Севярынец сказаў нам, што, магчыма, ён будзе затрыманы, але вось усе журналісты проста пайшлі цяпер следам. Мы ўжо думалі спыняць эфір, але цяпер журналісты пайшлі следам. Ну, пакуль што мы не бачым гэтага затрымання, пакуль што не быў ён затрыманы, мы будзем паведамляць, і я заклікаю вас сачыць на нашым сайце belsat.eu за усімі навінамі, за той інфармацыяй, якая будзе там з'яўляцца. Для вас працавала я, Кацярына Андрэева, моя калега Галіна Абакунчык. Сачыце за падзеямі разам з Белсатам. Вялікі дзякуй за ўвагу і да пабачэння.